Добрай раніцы. Гэта незвычайна казаць гэта, але добрай вам раніцы. За 2 гады, ну, 2 гады ўжо перабольшваю трошкі. 1,5 гады стрымоў, а гэта першы стрым, які такі, ну, ранішні можна. Ну, можна нават дзённы, трошкі раннадзённы. У Менску зараз 12, увогуле па ўсёй Беларусі, у Польшчы зараз 10. І я ўпершыню стрымлю перад працай, і гэта кабзда, як незвычайна. Я ўвогуле думкі свае ўкласці не магу. Я прызвычаюся ў гэты час наконт працы думаць. Заўсёды было такое нешта ў раскладзе. Спачатку праца, а потым гуляцца, а тут нейкая новая халера. Будзем сёння крыху адаптавацца. Я ў першую чаргу, таму што мне сам канцэпт нават ранішняга стрыма нешта новае. Так, мы будем гуляць у кар'еру, працягваць далей рэзаць нашыя караблі. У нас там папярэдні раз мы не дарэзалі адзін карабель, я дакладна памятаю. Мы толькі пачалі яго, наколькі памятаю ўвогуле, калі я зараз не блытаю. Ось, будем адпачываць для тых, хто на працы, добрай вам працы, для тых, хто яшчэ толькі ачуньвае, хаця, блин, ўжо 10 як бы. Ось. Я буду пераходзіць на працоўны дзень увечары, таму мне таксама. Сёння ў нас стрым будзе да 12, то бок да 12 па Польшчы, да 14 па Беларусі. Гэта будзе прыкладна вось гэты час, і я буду пакуль трымаць максімум 2 гадзіны. Пакуль адаптуюся, хутчэй за ўсё дакладна затрымлівацца не буду, можа толькі выключэннем будзе пятнічны стрым, бо трэба яшчэ прызвычаіцца. Так, таму што пасля гэтага прыйдзецца скончу з караблямі, скончу працаваць над разламываннем караблёў, пайду працаваць працу. Так што наша праца ніколі не спыняецца. Так, карабель. Деймос Крузер. Модель Gecko. Station Hopper транспорт. Добра. Апошні уладальнік Tiber Transplanetary. Добра. Вітаю, Района. Не, Twitch не лагануў. Я пераходжу, гэта будзе зараз звычайны расклад. Гэта будзе заўсёды такі зараз расклад, бо я пачну працаваць у вечары, і таму атрымліваецца, што стрыміць я змагу толькі днём. Ну, днём, з раніцы днём. Вось. Вітаю, Вячеславіч. Вось. Гэта будзе зараз звычайны расклад, і я буду з 10 до 12 па Польшчы, з 12 до 14 па Беларусі прыкладна ў гэты час стрыміць. Вось. Можа быць, потым пачну затрымлівацца, але пакуль я сам адаптуюся да гэтага раскладу. Я яшчэ, для мяне вельмі незвычна. Мне нават сказаць у пачатку стрыма недобры вечар, гэта ўжо не укладваецца ў галаве, я не ведаю, нешта зусім новае. Вось. У нас карабель з папярэдняга разу застаўся. Гэта транспартны карабель для людзей, я так разумею, не грузавы. І мы яго пачалі пакрыху разбіраць. У яго разабралі, наколькі памятаю, воздушную сістэму. Оп. Так, не забыўся, як нават кіраваннем тут карыстацца так. Вось, узгадаў. Ну всё. Весялей працаваць будзе. Я разумею, што з новым раскладам, ну, тут такая штука. Новы расклад, гэта аўтаматам большасць людзей, якая глядзела мяне ўвечары, яна не зможа глядзець больш увогуле. Ну, акрамя як на запісах, вядома. Вось, і адбываецца адваротная рэч, што некаторыя людзі маглі, насамрэч для іх было зручна глядзець толькі днём. Вось, я гэта цудоўна разумею, і тут такая штука. Я бы не змяняў расклад, калі б на то была моя магчымасць, але як ёсць. Мне прыйдзецца прызвычаюцца да новага, бо праца... Я пазбягаў гэтага пераезда вельмі доўга. Вечар не можа быць добрым, калі ён дзень. Лагічна. Я не магу спрачацца з гэтым аніяк. Так, у нас гэта пасажырскі карабель транспартны. Тут у нас ужо мы пазбавіліся ад паветра. Я памятаю, мне там трошкі дзёбнула, магчыма, нават памёр адзін раз. У нас ёсць яшчэ нейкія паверхні, дзе увогуле пакоі, у якіх ёсць яшчэ паветра. Мне падаецца,
Падаецца, што не, выглядае так, што ўжо ўвесь транспартны... А, мы нават частку корпуса знялі. Глядзіце, тут кавалак корпуса зняты. Добра. Раз такая справа, то хутчэй за ўсё паўсюль паветра ўжо няма, разгерметызаваны поўнасцю. Я здымаў заднюю частку, каб пазбавіцца ад рэактара. Давайте над гэтым папрацуем, будзем рэактар здымаць. Так, гэта у нас электрычныя сістэмы. Паліўная. Добра. Окей. Тады. Трэба здымаць кожух пакрыху. Ці адключыў я паліва ад іх? Ой. Па выглядзе адключыў. Ага. Рухавікі тады патрэбна, наколькі памятаю, рухавікі можна дастаць ужо. Давайте, можа, рухавікі ў першую чаргу. Гэта настолькі... Каб вы разумелі, шмат гадоў была такая штука, што я спачатку працую, і ў мяне вось з 10 до 12, до 13 гэта заўсёды самы працоўны час, карацей. Больш за ўсё я раблю звычайна за дзень, канкрэтна ў гэтыя 2-3 гадзіны. Ось, зараз гэта будзе прыходзіцца на стрымы, і я зараз нават такі, у мяне пакрыху думкі слізгаюць у бок наадварот працы, і я такі, што? Настолькі гэта ўжо звычка за шмат гадоў выпрацавалася. Так. Дарэчы, сам расклад працы яшчэ не змяніўся. Ну, я магу да сабе дазволіць, я ўжо пераходжу на новы расклад, але на працы будзе зараз мяккі пераезд, скажем так. Мне зараз на мой выбар. Я павінен быў... Мне абяцалі, што, ў прынцыпе, праезд па раскладзе будзе ўжо сёння, але ніякіх навінаў, што я дакладна, мне патрэбна гэта рабіць, яшчэ не было. Вось, таму я вырашыў, што раз у мяне ёсць зараз магчымасць, так склалася, што у мяне ёсць магчымасць абіраць, калі я перанесу расклад, лепей гэта не будзе ў самы апошні момант я буду гэта рабіць, а тады, калі я кантралявана магу гэта зрабіць, калі я магу сам сказаць вам, што давайте мы вось зараз, напрыклад, пераедзем. Ось, таму пакрыху ось дамовіліся і на сёння. Ё-моё, я верх нагамі ўвогуле вішу. Так. Мінус пакрыўкі на сопла гэтае. Я магу яго адразу проста забраць, а? Так, ён выцягваецца. Так, гэтая частка. Не піхай мяне. Так. Ты пойдзеш на баржу. Гэты хлопча да нас. Ну, не піхайся. У твар. Не. Паляцеў. Тудону. Якія планы? Як у нас увогуле? Вітаю, Nine Ravens. Добрай табе раніцы. Табе дакладна раніца. У каго раніца, у каго дзень. Вельмі такой дзіўны момант часу, калі некаторыя ўжо даўно ў працы і ўжо палова дня нават прайшла, там ў Мінску. Вось, а для кагосьці гэта толькі сам пачатак працоўнага дня альбо ўвогуле дня. Дзіўны час. Буду стрыміць у дзіўныя часы. Так. Добранька. Рухавікі ўжо дасталі. Вітаю, Рэгана. Скрозь слёзы я цябе адарваў ад Экселя, і ты прыйшла. Дзякуй табе, вялікі Рэгана. Вітаю. Выбач, калі ласка. Калі б я мог не пераносіць стрымы, я бы іх не пераносіў, таму што мне шкада, што такі разрыв атрымліваецца з тымі, хто ўжо прызвычаіліся утульненька сядзець увечары. Ось, але, на жаль, так, это не ад мяне залежыць. Крывічанка, магчыма, нават і не прачнулася яшчэ. Такое магчыма, так. Так, што мы можам рабіць? Нам трэба дастаць гэты рэактар,
Але рэактар зараз у нас у кожухе, не толькі ў кожухе, а яшчэ і ў пакоі сваім асабістым. Мне падаецца, гэта ўпершыню у нас, калі рэактар знаходзіцца ў сваім пакоі. Так, нам патрэбна і пакой разабраць, у якім ён знаходзіцца. А, ты на трошечкі пакуль не заставіць у абед працаваць. Ну, блин, у абед зусім ачмурэлі. У абед заставляць працаваць. Вітаю, родак. Забраліся ўсе лайдакі. Пераліка лайдакоў. Усіх падлічам. Усіх падлічам. Так, глядзіце. А, блин, мне падавалася, было святло, не? Фонарик у гульне. Ліхтарик. Ні халера не бачна. Зноў жа, яшчэ такія мелкія моманты, незвычкі. Звычайна стрыміў час, калі соненька альбо ўжо, ну, улетку яно звычайна заходзіла толькі. Зараз яно вісіць, і мне незвычайна, мне нават на гульню глядзець незвычайна. Мне, можа, яскравасць трэба падымаць нават. Так, давайте кіраванне клавішы. Дзе моя... Я ўпэўнены, што быў ліхтар. Можа, я не маю рацыі, але такое адчуванне... А, вось, ліхтарик ёсць. На 5. О, во, ліхтарик. Цудоўна, я хоць бачу. Голас... Я прачнуўся гадзіну таму, але... Ну, ведаеце, у чым розніца яшчэ? У тым, што за дзень я і так нагаваруся, і, ну, шмат размоваў будзе. А тут атрымліваецца, што... трэба яшчэ ачуняць, і голас, вы літаральна, ну, я там амаль не размаўляў перад стрымом, у выніку мой голас будзе заўсёды такі соннаваты можа гучаць. Просто таму, што яшчэ пакуль сёння амаль не размаўляў. На The Medium адпраўляецца 2500. Дарэчы, у нас у пятніцу перамагла, ну, у чацвер перамагла на пятнічны стрым, яшчэ стрым па котлетках. І што са стрымом па котлетках? Пакуль ён рыхтуецца, я не магу абвясціць, калі ён дакладна будзе, таму што я нават і блізка не адчуваю сябе падрыхтаваным да яго. Таму пакуль я скажу, я просто буду яго ўзгадаваць, я не забыўся на яго, усё ў парадку, працую ў гэтым кірунку, нават вы прымусілі чалавека, які амаль не гатуе, гатаваць, разумееце? Я зараз гатую котлеткі, трэніруюся перад стрымом. Гэта яшчэ і, ну, не кажучы пра тэхнічную частку. Ось. Зарадку для голасу прыйдзецца рабіць. Увогуле ніколі не рабіў, я не ведаю, як гэта робіцца. Можа варта, можа насамрэч варта. Гэта як у Тодзе будзе стрым у касцюме пакаёўкі. У мяне насамрэч касцюм пакаёўкі няма, таму вас нічым гэткім здзівіць не магу. Калі я пачну гэта яшчэ, я думаю, Тодзі умеў дагэтуль гэта самае смажыць драннікі і без таго, таму яму не патрэбна было рыхтаваць хаця бы гэтую частку. Таму я пакіну без ніякіх касцюмаў, я хаця бы паставіць камеры, паспрабаваць, як гэта выглядае, і навучыцца стрыміць лайв, таму што я ніколі ў жыцці сваім не стрыміў лайв, я не ведаю, як мне, я ніколі не рабіў відэа, ну, нажывую, таму шмат чаго пытанняў у мяне якіх, таму што, ведаеце, ужо з гульнямі нармальна, я ўжо прызвычаюся, я ведаю, які налады рабіць, што там, дзе націскаць, а тут усё новае. Абсалютна ўсё. Для мяне канцэптуальна новы стрым, і гэта прыемна такое паспрабаваць, але ж зноў жа новенькае. Я не падрыхтаваны. Так, давайте ніжнюю частку разбярэм. Пачнем здымаць кожух, і тады прасцей павінна быць. Жонка і катошкі парадуюцца, о, так. О, я напажаўся, што гульня завісла. Ну, глядзіце, якая справа. Кожух, хто павінен ужо быць вольны. Чаму ён не развальваецца? Давайте паспрабуем прычапіць кожух да сцяны. Ці пойдзе ён? Толькі не кажыце мне, што гэта гіганцкая частка, ўсё і ёсць кожух. Яна рэальна ўсё гэта здаравенны кавалак адзін? А, ну хаця бы так, яны паралельна хоць ідуць. Усё, зразумеў. Як там, Цезаря? Оп. Вось гэты кавалак адзін велізарны, гэта ўсё адно.
Ты пойдзеш усё. Куды б цябе так прычапіць-то? Давайте ўверх яго. Не, уверх таксама не варыянт. Я просто баюся запихнуть гэта ўсё ў плавільню. Так. Няхай раз'язджаецца. Яно вельмі павольна будзе. Вельмі цяжкая халера. Так, гэта таксама ўйдзе. А вось гэты цэнтральную частку, гэтую мы да сцяны ззаду прычэпім, і яна туды адыдзе. Вось сюды. Яна павінна тады па кавалках па крыху разляцецца. Трэба на працоўным экране знайсці месца для акенца стрыму. Я раблю наступнае, звычайна, калі я гляджу стрымы альбо нешта. У Google Chrome для любога відэа, якое у вас ёсць рэжым па тыпу поп-апа, то бок відарыс у відарысе, так? Справа зверху можна, ну там, справа зверху ёсць такая як нотка, медыа, нешта такое. І там можна націснуць сімвалы з гэтых поп-апаў. Такім чынам яно вываліцца, відарыс вываліцца з вокладцы, увогуле з вокладцы. І гэта будзе толькі відэа, якое можна лёгка, яно будзе заўсёды зверху, і яго заўсёды можна перасоўваць, калі яно перашкаджае. То бок піхнуць яго ў бок экрана, які зараз не выкарыстоўваецца, а потым яго проста перасоўваць, калі вось у гэты пэўны момант патрэбна націснуць пад ім. Ачмурэнная штука. Рэкамендую. Любое відэо можна так запихнуть. Акрамя, по-моему, у пэўнага... А не, нават Netflix туды запихваецца. Нейкі сайт не запихваў ўсё ў мяне. Усё астатняе запихвалася. Вось. Я, можа, дрэнна патлумачыў, але ёсць такая магчымасць, калі што можна пашукаць. Так. Бо я гэта кажу як чалавек, які... амаль ніколі не паспявае глядзець відосы. Я не магу, у мяне няма часу. Ведаеце, нейкую лёгкую, скажем так, нейкі серыяльчык паглядзець на фоне. Гэта ў мяне толькі падчас працы я магу зарабіць, калі працы няшмат. Таму што увесь астатні час я заняты, і я не стану глядзець нейкі відос на Ютубе, ну просто не падчас вось такога моманту. Таму што сканцэнтравацца, поўнасцю всю увагу аддаць на відос, гэта да халеры часу, які я сабе звычайна дазволіць не магу. Ось. І таму я звычайна гляджу дзесьці ў фоне, калі відэа, я поўнасцю, бывае такое, што я ўключаю відэа і не гляджу яго ў выніку. Поўнасцю. І я просто перадпушчаю яго па новай. Таму я, можа, ідэальны чалавек для Ютуба, я магу па 10 раз праглядзець адзін і той жа відос. Я пад працу часам думаеш, гэта у мяне трэніроўка шмат гадоў, як думаць падчас працы. Калі я ўключаю нешта на фон, я звычайна не ўспрымаю прыкладна 60% таго, што там у відосе. Але шмат якія відэа, яны не патрабуюць, я не адключаюся і ігнарую гэта як шум, калі мне патрэбна, а калі патрэбна, уключаюся і ўдзельнічаю. Адзіная праблема ствараецца, калі гэта пачынае перашкаджаць працы. Ну, то бок мне настолькі цікава, што адбываецца ў відэа, што я спыняюся з працай, таму тады я выключаю звычайна відосы. Вось, і працую, калі мне рэальна, ну, трэба увага ўся, 100% маёй увагі. Вось. Але вось так у фоне можна паглядзець відэа, і ў выніку ты можаш паглядзець відэа ў 2 гадзіны, а сярод іх ты рэальна запомніш, ну, там, нейкія факты на 2 гадзіны, на 2 хвіліны, пардон. Ой. Прыкладна так. Не самы уважлівы і эфектыўны спосаб паглядзець, але алгарытмам гэта падабаецца. Ну, другі монік гэта такая рэч. Мне падаецца, якраз такі, калі, ну, канкрэтна, калі з праглядам чагосьці на фоне, другі монік перашкаджаць будзе. Ну, у сэнсе, што калі відэа на поўны экран яшчэ, калі там нешта актыўна адбываецца, там, не ведаю, выглядзіць нейкі серыял, у якім шмат экшэна, так? Гэта яшчэ больш адцягвае ўвагу. Таму я звычайна наадварот раблю маленькі, альбо ўвогуле не гляджу відарыс і толькі па гуку пачынаю разумець, што там нешта цікавае. Ось. Вось так я гляджу відэа, каб вы разумелі. Таму што ўсё роўна для мяне ў прыярытэце як бы праца, але калі я разумею, што я ўжо месяцамі не гляджу ніводнага відэа,
то я разумею, што, блін, ну, я ўвогуле не даведваюся, я пачынаю адразацца ад сусвета, разумееце? Гэта не ок. Таму я звычайна вось на фон штосьці стаўлю, таму што гэта дазваляе быць хаця бы трошкі на хвалі, аб чым гэты чалавек тады можа размаўляць, акрамя як працы тады, разумееце? Людзі звычайна ведаюць хоць штосьці па-за сваёй працай. Так. Добра, у нас засталося, долги пакраху уплочваюцца, нам засталося ўсяго 1 мільярд 94 мільёны 440 тысяч 809 і 92 цента. Неблага. А, планшет побач стаіць. Ну вось, планшет, ён, экран яшчэ не настолькі вялікі, бо другі манітор, гэта да халеры. Трэба толькі здаць, ну толькі так і працуем, так. Мне падаецца, я магу нешта палепшыць са свайго. Рыштунак. Так. Паскаральнікі, сканер. І што-небудзь яшчэ. 29 у мяне ёсць пункта. Нічога такога не бачу пакуль. Каб пашкоджанне павольней было. У прынцыпе, зараз я не памятаю, каб у нас было нешта тут такое, што патрэбна было бы вось дакладна куды-небудзь накіроўваліся. Нават сам факт, што яны ламацца будуць павольней, гэта ўжо карысная рэч. Это ўсё не вельмі важна. Аўдыёрэсінтэзатар. Літаральна ідэальная колькасць 29. Давайте аўдыёрэсінтэзатар. Апошні набудзем. Просто для закрыцця гештальту. У нас зараз аўдыёрэсінтэзатар максімальнага ўзроўня. Ён дазваляе нам чуць... А што апошні ўзровень дае, дарэчы? А то я такі набыў і просто для прыгажосці сабе. Так, дзе ён? З большай дыстанцыі можна зразумець, што знаходзіцца... Ну, там, дзе няма паветра, на тэрыторыі мы можам нейкую небяспеку пачуць з большай дыстанцыі. Ну, гэта не тое, каб супер важна, шчыра. Раней вельмі была важная механіка, бо вы у ранніх версіях гульні вы не маглі пачуць, ці ёсць паветра. Вы не ведалі, ці знаходзіцца за сцяной і за, напрыклад, эйрлокам, ці знаходзіцца там паветра. Вы патрэбны былі падляцець да карабля, націснуць кнопку, каб зачапіцца рукою. Пры гэтым раней, па-мойму, была спецыяльная кнопка, якую рукой вы чапляецеся, то бок левай альбо правай. Вы чапляецеся рукой, дакранаецеся да карабля, і толькі так вы можете здагадацца, што там ёсць, напрыклад, працуе рухавік, альбо нешта такое, то бок вы літаральна праз вібрацыі пакрыху ацэньвалі, што з караблём ідзе. Ой, зараз неабходнасці нейкай няма, я не бачу яе зусім. Але раней гэта была вельмі важная механіка. Ты не адчыняў дзверы адразу, ты падыходзіў і кранаў дзверы, каб упэўніцца, што з імі ўсё ў парадку. Звычайна абед на працы кніжку чытала. Вельмі неблагі варыянт, бо таксама, зноў жа, у сваім раскладзе знайсці бы неяк месца пачытаць кнігі. Дарэчы, учора набыў сабе на беларуску перакладзены кнігу Станіслава Лема «Зорныя дзённікі». Вось. Яна не вельмі вялікая, вось, у мяккім пераплёце. Вось, нарэшце нешта Лема можа пачытаю. Вось, але зноў жа, трэба знайсці ў сваім раскладзе нейкі момант, калі я буду гэта чытаць. Вось. Бо мне яшчэ дадатак да гэтага яшчэ і кніга па ДНД сёння літаральна вось перад стрымом прыехала кніга па ДНД яшчэ. Я такі, як бы вас усё гэта прачытаць? Так. Рэактар. Я нешта затрындзеўся. Рэактар, хоць сюды. Ты як? Окей. На стриме можна читати. У сенсі у нас буде читальний стрим. О, блін, ні халери собі не улетіло, я навіть напужався. А, я протипав, не треба було її так. Навошта я чипсики на використовувати гэты свої сувязі, каб чипсики закинуть? Мог би так просто кинуть. У год подсчитываешь. Я, ось, до речі,
у кнігарні я шукаў нейкую фантастыку, там быў уладар, напрыклад, пярсцёнкаў, Гаррі Поттера, але тое, што уже чытаў, не хацелася чытаць. Ну, ведаеце, просто таму, што я ўжо як бы ведаю сюжэт і хацелася сябе зацікавіць. Я вочы трапілі на якраз такі Станіслава Лема. Стрымна чытанне ўслых. Я баюся, што калі я зацікаў... Ведаеце, я калі чытаю ўслых, калі мне не цікава, ніяк не цікава, а калі ў мяне ёсць прыклад, як гэта чытаць, вось, напрыклад, як у Disco Elysium, то я чытаю з выразам. А калі я чытаю для сябе, я чытаю літаральна, можа, як робот. Ну, я сканцэнтроўваюся поўнасцю на тым, што рэальна адбываецца ў кнізе. А яшчэ, я не ведаю, як вы. Я увогуле, як гэта, я вельмі дзіўна чытаю карацей кнігі. Я калі чытаю кнігу, можа, я ніколі на гэтую тэму ні з кім не размаўляў. Дарэчы, можа, варта было бы, бо я не ведаю, наколькі па статыстыцы хто як робіць. Я карацей як раблю. Я калі чытаю кнігу, я не чытаю некаторыя фразы увогуле. Напрыклад, персанаж кажа што-небудзь, то бок ідзе блок па тыпу «Я сустрэўся з табою», сказаў ён. І потым ідзе вось гэты блок. Я блок сказаў ён не чытаю ўвогуле. І там можа быць нават 2-3 сказы, і я магу іх просто прапусціць аўтаматам. Старонку па дыяганалі не, але бывае такое, што апісанне. Вось калі у кнізе ідзе апісанне мясцовасці нейкае, і яно памерам з абзац, я вельмі хутка яго прачытваю, набіраючы толькі як гэта... некалькі словаў, каб атрымаць сабе вайб месца, разумееце? То бок я разумею, што чэл спрабуе апісаць мясцовасць, каб мы паглынуліся, і калі я разумею, што зараз гэта тое, што аўтар спрабуе зрабіць, я поўнасцю пачынаю, я хутенька прачытваю, таму што яно не развівае сюжэт, але я магу, прачытаўшы некалькі словаў, зразумець, якое адчуванне аўтара жадаў зрабіць. І, у прынцыпе, я застаюся і ў кантэксце. Я думаю, «Вайну і мір», дарэчы, я не прачытаў. Ну, я пачынаў, але не прачытаў. Я не зацікавіла мяне. Вось. Можа, я не дачытаў да таго моманту, дзе цікава, але, вы бачыце, я не той чалавек, які гатовы чакаць, пакуль стане цікава. Вось. І, карацей, я магу так, шмат даволі прапускаць. У асабісце некаторыя аўтары, чым больш старая кніга, тым больш актыўна выкарыстоўваюцца гэтыя прыёмы, калі апісанне дуба ідзе вось літаральна на доўгі прамежак такі час. Вось. Я ў асноўным прапускаю. І ў выніку атрымліваецца, што калі так чытаць, без гэтых апісанняў мне, калі адчуванне кніга па-іншаму не можа перадаць, то гэта самае, то я, напрыклад, мне можа не спадабацца кніга. То бок мне гэтае апісанне таксама патрэбна час ад часу, інакш кніга сухаватая атрымліваецца. Але некаторым кнігам гэта пасуе, і некаторыя кнігі удала могуць паказаць адчуванне і настрой у асяроддзя без доўгага тлумачэння, як штосьці выглядае. Напрыклад, Дзюна. Кніга Дзюна, яна не рэдка апісвае, як выглядае хоць штосьці. Напрыклад, тыя ж арнітоптары, хто глядзеў фільм. Арнітоптары ў кнізе ўвогуле не тлумачацца, як яны выглядаюць. Яны проста называюцца арнітоптары, і там у іх ёсць крылы. Гэта адзіныя два элементы, пра якія вы ведаеце, і тое, што кабіна ў іх не тое, каб вялікая. Калі ў яе напіхваецца 5 чалавек, то ў кабіне пачынае не хапаць месца. Вось гэты момант месца таго, што не хапае, і наколькі напружаная сітуацыя ў кабіне, ён апісваецца. Напружанасць у дыялогі апісваецца. А вось як выглядае арнітоптар, мы нахрен не ўяўляем. Як вы сабе яго ўявіце, такі ён і ёсць. Яму за колькі словаў плацілі. Ёсць такія аўтары, так. Ім дакладна плацяць за колькі словаў. Я калісьці ў школе прачытала цалкам «Вайну і мір», таму што ў мяне былі вельмі стары комп, і загрузкі паміж лакацыямі ў Абливіне займалі па 5 хвілін. О, я разумею. Зараз гульні занадта хутка загружаюцца, не паспяваю нічым займацца ў гэты час. Занадта. Раней па 5 хвілін ты чакаеш, і нармальна, ў прынцыпе, сидзіш сабе і клупаешся, і добра табе нішто не перашкаджае. Кнігу там чытаеш. Табацца з гульні нельга, таму звычайна гэта былі кнігі.
Я з мастацкай літаратурай так не ўмею. Або ўсё, або нічога. Як вынік, часцяком кідаю на траціні ці палою. У прынцыпе, я як геймер, які любіць дакалупацца і прайсці, там, паглядзець кожны кавалак, і мне нельга выкінуць штосьці з гульні, вось, я разумею. Мне... Так, я магу паразумець гэтае адчуванне, калі ты ўжо не вытрымліваеш, таму што табе зашмат, і гэта б можна было бы і выкінуць увогуле. Так. Гэта у нас у працэсар пойдзе. Давайте адправім яго. А, і гэта не даляцела. Гэтыя кавалкі настолькі здаравенныя, што яны настолькі доўга перасоўваюцца, што яны проста не паспяваюць. У мяне разваліваюцца гэтыя мае сувязі раней, чым яна даляціць. Так, давайте-ка паліва сабе набудзем. То патроху скончваецца. Прыляцелі. Work by profit. Цудоўна. Паліва, вось оно. Оп, паляцелі. А, мы яшчэ, блин, я пра гэту заднюю частку ўвогуле забыўся. Так, ты паляціш вось сюды. Гэтую заднюю частку давайте падымем над караблём, зачэпім за гэтыя буі, за якары. Вось, і он падымецца ўверх. А ты з чаго такая хуткая, а? А, ну яна, блин, у прынцыпе, па выглядзе нават значна менш. Так што, у прынцыпе, можа нармальна. Я проста баяўся, што яна таксама паўгадзіны будзе там ляцець. Так, гэта у працэсар у нас. Толькі не ў мяне, а ў працэсар. Оп, паляцела. Гэты кавалак у нас. Давайте разорвем сувязь і яго таксама ў працэсар накіруем. Прыгажосць. У тралікі нязручна. У тралікі яшчэ метро ідэальнае месца. Я згодны. Я тады сабе чыталку набыў і чыталкай карыстаўся ў метро. Ось, мне таксама даволі доўга, амаль ад пачатку да канца патрэбна было веткі ехаць. Там, ну, большую частку, карацей, больш за палову. Это ўсё роўна як бы 15 там хвілін, ну, там, ну ладно, не 15, ну, можа 30 хвілін. Але ўсё роўна гэта 30 хвілін, якія ты нічога не робіш. І ты альбо кнігу чытаеш у тэлефоне, альбо у чыталцы. А чаму рэальна? Ідэальны момант. Метро вельмі зручная халера. Люблю метро. Вось, асабіста, калі не патрэбна шмат перасаджвацца. Я ненавіджу перасадкі. Вось проста ідэальна для мяне у асабістасці ў Беларусі, я вам скажу яшчэ. Я пачуў розніцу паміж Польшай і Беларусю. Канкрэтна за вось гэтых за публічнага транспарту, як он працуе. Ён па-рознаму працуе ў розных гарадах трошкі. Але агульнага ідэя заўсёды прыкладна захоўваецца. У Менску ты плаціш за квіток, і квіток на адзін транспарт, правильно? То бок ты вось колькі ў гэтым транспарце прасядзеў, столькі вось на гэты квіток як атрымліваецца. Калі ў цябе праязны, то ты перасаджваешся паміж транспартамі, але сам па сабе, скажем так, такая сістэма аплаты, яна не падтрымлівае ідэю перасадкі паміж транспартамі. То бок, у ідэале знайсці сабе ідэальны твой аўтобус альбо тралейбус, які едзе ад пачатку да канца вас давязе. І ў выніку большасць людзей літаральна, калі могуць, яны так робяць. То бок, яны проста робяць максімальна сабе шлях праз адзін транспарт, калі могуць. Вось. У Варшаве не. Ну і ў тое ж самае датычыцца іншых гарадоў. Там трошкі розныя кошты, дарэчы, у гарадах, то бок яны не аднолькавыя. У Варшаве даражэй паездкі, чым у іншых гарадах. Вось. Мне жонка падказвае, што не. Не маю рацыі. Окей, выбачце. Вось, карацей, паездкі. І ты плаціш за квіток проста за час тваёй паездкі. Яны розных узроўняў ёсць, то бок вы можете заплаціць менш, можете заплаціць больш. І ў выніку вашая паездка, напрыклад, калі яна там, вы плаціце толькі за час у транспарце.
Без розніцы на якім транспарце. Без розніцы, гэта можа быць аўтобус, гэта можа быць метро, гэта можа быць трамвай, гэта можа быць цягнік увогуле, таму што цягнікі таксама, ну, горад вялікі і можна было, ну, можна на цягніках пад'язджаць таксама. Вось, вы можете карыстацца цягніком, каб даехаць сабе да працы. Оп, у мяне тэзары гэтыя скончыліся, вяровачкі. Вось. І такім чынам вы часта свой маршрут ужо будуеце на аснове просто, ну, як даехаць хутчэй. Вы не спрабуеце знайсці ідэальны транспарт, вы спрабуеце знайсці просто аптымальны маршрут. Вось. Нават калі у вас 2-3 перасадкі. Так. Дзе яны тэзары? Я папярэдні раз не набыў. Вось. Але, зноў жа, у гэтага ёсць плюс, ёсць мінус. З такім падыходам нельга засесці ў транспарт, незручна засесці ў транспарце і сядзець сабе ўсю дарогу і чытаць, напрыклад. Вось. У Менску неяк атрымлівалася нават з тралейбусамі, з аўтобусамі. Я сабе абіраў нейкі тралейбус, на якім я магу ехаць літаральна ўвесь шлях, і я ў ім даязджаў. Ну, па магчымасці. Я разумею, што не ва ўсіх такая ёсць. Бо ў некаторыя я па гэтай прычыне у Менску некаторыя раёны ўвогуле амаль не ездзіў за сваё жыццё, таму што мне просто мне тут дапамога транспарту няма, вось і ўсё. Я такі, ну, блін, бывайце. Сябры, якія жывуць там. Я просто туды, можа, і не дабяруся ніколі. Сваю станцыю праязджала. О, гэта да халеры. Было. Один час яшчэ самае жорсткае было, я один час працаваў так, што не мог, ну, высыпацца нармальна. Ну, даўно ўжо было, я так ужо не кранчыў. Але раней была такая праца, што я, ну, амаль не меў вольнага часу. Ну, увогуле, мой вольны час, каб паглядзець нейкі відосік у інтэрнэце, гэта 30 хвілін перад сном, калі я ем. То бок я ем, я вячэраю, і па гэты же час я гляджу відос 30 хвілін і спаць. Усё. А наступны дзень праца. І так увесь дзень я не высыпаўся ні халеры, не гледзячы на тое, што часу было як бы дастаткова, па ідэі, на сон. Але высыпацца не атрымлівалася, арганізм просто не адпачываў ні халеры. Вось. І самае жорсткае было тое, што я праязджаў рэгулярна свой прыпынак на працу, і я спазняўся, і за гэтага прыйшлося падзасіжвацца яшчэ, і гэта, блін, ішло па колу. Вось гэта было самае жорсткае, можа. У выніку нават просто тэхнічна за тыдзень ты не можаш, не паспяваеш працаваць, скажем так. Нават працаваць, я не кажу ўжо хоць штосьці рабіць дадаткова. Да канечнай, вось, я да канечнай так праязджаў. Такім чынам. І я абуджаўся і такі, блін, зноў. І прыходзілася неяк гэта наганяць. Таму што ўвесь гэты час, ён, ну, прадзёбаны, гэта ж прадзёбаны час. Яго патрэбна неяк усё, што патрэбна зрабіць, патрэбна ўсё яшчэ зрабіць. Ось, я шчаслівы, што я так больш не працую. Так. У нас наступная смена. Чужа там апошнім часам нешта не пахне. Яны не размаўляюць паміж сабою. Так. Мы ўсё яшчэ не знялі рэактар, але ў прынцыпе ўсё нармальна, таму што мы зараз падрыхтоўваемся. Тебе і трэба на канечнае выходзіць. Ну, табе пашчасціла. Заіздрасць. Таму што калі канечна яшчэ на там 6-7 прыпынкаў, і прасыпаеш, ну, мне было такое, што я праспаў і даехаў да канечнай. Калі мы ўзарвем башню Арасакі, мне падаецца, нам патрэбна ў іншую гульню гуляць для гэтага. Дарэчы, так-то неблагая ідэя, кіберпанк у мяне так-то не пройдзены. Вось. Увогуле, давайте так. Сёння я спецыяльна абраў Hard Space, бо трэба прызвычаіцца да новага раскладу. Я зусім да яго маральна не гатовы. Ну, як бы я яшчэ адаптуюся. Вось, таму я быў вельмі неупэўнены. Ну, што ўзяць, я лепей возьму штосьці, што не патрабуе там перакладаў рабіць, асабісце зноў жа зранку шмат размаўляць, я не прызвычаюся. Вось.
І тут трэба адаптацыя. Мне патрэбны час адаптавацца. Вось. Пакрыху будзем. Заўтра я не ўпэўнены. Мы, можа быць, паспрабуем далей праходзіць Citizen Sleeper, магчыма. Магчыма, я вазьму нешта яшчэ, што патрабуе менш канцэнтрацыі на тэксце. У мяне ёсць такі кандыдат. Гэта Pacific Drive. Я ведаю, што некаторыя стрымеры яго ўжо праходзілі, але я пазбягаў гэтай гульні, бо я сам жадаў прайсці яе. Вось, гэта... Як ён? Калі так патлумачыць, карці, падарожжа у амаль радыактыўнай зоне, з анамаліямі і іншым, з ремонтам сваёй машыны і, я так разумею, апгрейдамі яе. Тетрис. Тетрис? Я не ўпэўнены, я просто мінімальна ведаю пра гульню, я паглядзеў, як... Ну, мне падабаецца вайб у гульні, ведаеце, яна просто... Вось нешта ў яе ёсць такое загадкавае падарожніцкае. І вось гэта мяне цікавіць. Тетрис у сэнсе... Я падумаў, што гэта пра Pacific Drive гаворка. Не, я зараз зразумеў, што гэта Тетрис. Зусім звычайны Тетрис. Там не шмат тэксту. Вось таму, можа быць, гэта зараз ідэальны кандыдат будзе. Я да яе не дабіраўся, я не запускаў. Я ведаю пра яе толькі трэйлеры і тое, што агулам Рудзі расказваў у сваім відосе. Ось, але агулам я ўжо нават не памятаю там. Ось, он амаль нічога не праспойлерыў. І я зацікаўлены, мне хочацца паспрабаваць. Я вось, як вы бачыце, можа год уже да яе дабіраюся. Ось, тым больш, што, дарэчы, Альтэрс адклалі. Гэты самы Hollywood Animal таксама там будзе толькі праз месяц альбо праз колькі таму. Pacific Drive крутая. Цудоўна, таму што вось я як звычайна вельмі позна на ўсё. Так, я думаю, трэба неяк яшчэ рэактар дастаць, а там з рэактарам было бы ўсё проста, калі б гэта было не ў пакоі, калі б ён быў асабіста. Як вы думаеце, яна паліўная сістэма гэтая падлучаная зараз? Сістэма ахалоджвання. Проста вось гэтую паліўную сістэму трэба адчапіць. Зараз ёсць верагоднасць, што яно выбухне ўсё. Калі ласка, не выбухне. Не выбухнуло. Так, добра. Гэтай трубы мы перасоўваем у бакі. Вось. Нешта такое. Паспрабуем неяк... Зноў жа, гэта працэс адаптацыі, яшчэ глядзім, як яно будзе, як яно ўсё пойдзе. Ось, таму што у мяне шмат пытанняў да сваіх стрымоў з раніцы, бо я, вось, напрыклад, гэта сёння першы дзень, паглядзім, як я сябе буду адчуваць, таму што я адчуваю, што мне незручна столькі размаўляць з раніцы. Ось, дарэчы, у меня гарбатка тут, а я тут быццам бы кудысьці спяшаюсь. У Тетрысе таксама няшмат. Ну, затое Тетрыс я прайшоў, так што... У Тетрысе сюжэт я ведаю ўжо, мне не патрэбна нейкія дадатковыя дэталі да сюжэта Тетрыса, я таямніцу мясцовую ўжо разабраўся, што я там як. Гуляў я ў Project Zomboid, так, я не скажу, што я супер шмат у яго гуляў, я у свой час вельмі шмат гуляў у DayZ. Я вельмі шмат часу пабавіў у DayZ. І як у мод, так і ў стендалон, і тады паралельна жа гуляў не тады жа, а пазней даведаўся пра Project Zomboid і пагуляў у Project Zomboid. У мяне, можа, у Project Zomboid ўсяго гадзін 50 і, пэўна, нагуляў. Вітаю, Мармоль. Вось. Так што, пэўна, час у Project Zomboid я нагуляў, але не скажу, што я эксперт. Вось, бо гэта такія гульні, і Project Zomboid і DayZ, яны вельмі, скажем так, увесь ваш працэс навучання, гэта колькі вы пражывеце кожным разам усё даўжэй і даўжэй, і калі вы ўжо нагулялі пэўны час, вы, у прынцыпе, не можаце знайсці сабе праблемаў. Калі вы гулец з досведам, то вы не можаце сабе без праблемаў усё вырашаць там. І, скажем так, узровень гульца, калі пачаткоўца, ад таго, хто гуляе даўно такія гульні, вельмі адрозніваецца. І гэта вельмі розныя стылі гульні. Я хутчэй дзесьці для... О, бляха, я толькі зараз зразумеў. Халера. Затрындзеўся. Рэактар пачынае плавіцца. Я ахалоджванне дастаў. Я дурны. Рэактар трэба распіліваць. Так. Што мы можам?
Реактор. Давайте полностью отрезать. Так, рэжем. Панелі, хутчэй рэжцеся. Так. Так. Хутчэй. Ось тут яшчэ разрэзаць. Крызіс. Так. Кавалкі гэтыя. Чаму ты не адрываешься? Так. Яшчэ нешта перашкаджае. Шкло. Адрываць гэты кавалак. Рэактар, ходь да мне. До мяне. Пролезеш, не пролезаю. Яшчэ нейкі кавалак перашкаджае. Рэактар, цягніся сюды. Чаму ты не высоўваешься? Што тут за красла? Не, полова уже засталася. Рэактар, яшчэ панель. Рэактар пайшоў. На баржу. Яшчэ адзін. Нават не рызыкавалі. Усё добра. Так. Аб чым я? Так. Усё добра, рэактар на месцы. Дэактывировали. Усё ў парадку. Так. Не лясне не павінна. Ну, бо зараз мы на... Рызыкоўненька было. Так, рана я сёння. Я полностью пераязджаю на ранішнія стрымы. Гэта будзе заўсёды маім раскладам зараз, таму што праца пераязджае на вечар. Таму я спрабаваўся з гэтага пазбегнуць 3 месяцы. На жаль, полностью пазбегнуць не атрымалася. У выніку я буду працаваць увечары. І стрыміць буду зранку. І гэта будзе мой... Ну, так будзе. Далей. Так. Я недавно пачала гуляць і вельмі зацягнула. Яна чмурэнная. Яна, літаральна, калі розніца паміж Project'ам Zomboid'ам і DayZ, ну, скажем так, DayZ, ён... Ведаеце, яны былі ў гонцы паміж сабою. Project Zomboid і DayZ. І Project Zomboid быў вельмі далёка ззаду. Таму DayZ літаральна стварыла гэты... Ну, як гэта замацавала гэты жанр. Зрабіла яго папулярным. Вось. І якая справа адбылася? Тое, што калі DayZ развіваўся, у яго было шмат рэсурсаў і ён мог ісці далей, ён у пэўны момант захрас і не ведаў, што рабіць далей з гульнёй. Пры гэтым Project Zomboid, нягледзячы на тое, што ён развіваўся значна больш павольна, ён у выніку павольненька перагнаў DayZ і стаў лепей, чым DayZ. Вось. Таму раю Project Zomboid, калі вам не падабаецца візуальны стыль Project Zomboid, я магу параіць вам DayZ, але DayZ трошкі ў сваім заняпадзе зараз, і сэнсу ў яго гуляць не той, каб шмат. Vampire Survivor. Дарэчы, таксама файная гульня, шмат часу пабавіў, і вельмі спадабалася яшчэ ў такім жа стылі Deep Rock Galactic Survivor. Вось, адгаліньванне ад Vampire Galactic, ад Deep Rock Galactic, якое канкрэтна зроблена ў стылі вось гэтага рэверсіўнага Bullet Hell, як яго, я не ведаю, зараз у стылі ў гэтай гулі нармальна нават не апісана. Вось, гуліну, якіх вы ствараеце ад для ворагаў, з якога яны не могуць перажыць. Вось, вельмі файная гульня. Вельмі надоўга заліпаць можна. Дзён без дарэння на працы 0. Ну так. Улічваючы, што пару смен назад я там у смерць разбіўся з-за таго, што я паветра нармальна не разлічыў. Так, это вось мы тут панічна я трошкі... Не панічна, абсалютна, як гэта, разлічана, прадумана, адразаў дэталі рэактарнага адсеку, і гэтае шкло, яно такое і было з самага пачатку, разумееце? Так, што нам з табой рабіць? Ты у нас часткова ў працэсар пойдзеш, а часткова у нас проста у лавільню. Давайте так.
Вось так. Адразаем гэты кавалак поўнасцю, і я яго тады неяк, можа, расчапіць змагу. А то я неяк не разумею, як яна працуе. Вельмі супакойвае. Гэта пра Vampire Survivor, так, гаворка? Яна так. Ачмурэннасць гэтай гулен яшчэ, вось, сурвайвераў гэтых. Яны ніякія не сурвайверы, гэта вы там разносіце ўсё. Мне вельмі падабаецца гэтая здольнасць, што вы можаце ў ёй гуляць адной рукою. Вам не патрэбна мышка, вам не патрэбна другая рука на клавіатуры. Вы проста гуляеце адной рукою, і пры гэтым вы як бы у вас геймплей як бы ёсць, вы не проста ў клікер не гуляеце. Яно вельмі кайфова. Вы можете сядзець сабе гарбатку папіваць, назіраць за гэтым, прымаць рашэнне. У вас ёсць прыняцце рашэнняў, у вас ёсць нейкая тактыка, якую вы выпрацавалі з тым, як вы гуляеце. Пры гэтым яна максімальна простая і не патрабуе там нейкіх супер прадуманасцяў, там шматкрокавасцяў, нешта такога. Я, дарэчы, не так даўно пачаў зноў праходзіць XCOM першым. І гэты самы, там хоць можна гуляць усё мышшу, але таксама, напрыклад, незручна. Вось. Усё бы можна было адной рукой рабіць, але не. Ну, гульня тады павольненька вы будзеце гуляць. О, гэтую халеру можна проста дастаць. Яна вылеце? Мне падаецца, вылеце проста. Увесь гэты кожух рэактара. Вось. З першым XCOM у мяне такая дзіўная гісторыя. Я не ведаю. Калі хтосьці, можа, не ведаю, хто знаёмы з ім, я пачынаў гэтую гульню, можа, разоў 6. І не ў сэнсе, што я пачынаў, праваліў і пачаў па новай, так? А ў сэнсе, што я закідваў яе, і закідваў я супраць свайго жадання. Кожны раз я закідваў супраць свайго жадання. Я адначасова люблю і ненавіджу гэтую гульню. Справа ў тым, што я ў яе гуляў амаль кожны раз, не амаль, а кожны раз я гуляў у рэжыме Iron Mode. То бок у вас адзінае захаванне, і любыя вашыя памылкі, згубленыя салдаты, гэта ўсё ідзе ў адно захаванне, якое як бы вы прасоўваеце. Гэта вельмі складана так гуляць, нават калі вы гуляеце на сярэдняй складанасці, у вас няма магчымасці сейфскаміць, то бок вы не можаце, неўдала атрымалася, вы згубілі ўсю каманду, вам прыйдзецца, як у Darkest Dungeon, прыкладна, у вас такі ж расклад атрымліваецца. Вось, толькі Darkest Dungeon збудаваныя вакол гэтага, ну, скажем так, прынцыпа, так? І вы можете працягваць так колькі заўгодна і вярнуцца яшчэ. XCOM вы можете запароць усё праходжанне з-за таго, што вы недастаткова дасведчаныя ў гульне. І вы не ведаеце, якія падзеі могуць адбыцца, калі вы асабісце першы раз гуляеце. І гэта я на гэта умысна шоу, ніякай праблемы. Я не супраць, мне падабаецца як ідэя, таму што гэта ўсё ж такі працэс таго, як людзі спрабуюць змагацца супраць іншапланецян, і яны не ведаюць, што будзе адбывацца. Вельмі круто як фантазія, мне гэта камбінацыя вельмі спадабалася. Але ёсць маленькая праблема. У гульне ёсць багі, якія не дазволяць вам гуляць у гэтую гульню, калі вы гуляеце ў Iron Mode. Ведаеце, у чым праблема? У тым, што ёсць місіі, якія могуць проста не дазагрузіцца, і у вас закрасне камера. І вы проста, для тых, хто не гуляў у Iron Mode, у вас ніякай праблемы. Вы проста бярэце і перазапускаеце місію, альбо загружаецеся з папярэдняга захавання, аўтазахаванняў вам без Iron Mode хапае. На Iron Mode, калі вы злавілі баг, што у вас місія закрасла ў момант загрузкі, гэта канец кампаніі. Любая місія можа стаць вашым канцом. І не таму, што вы памыліліся, а таму, што гульня проста возьме і такая, ну, вы бач, мужик, далей ты не гуляеш. Усю кампанію вы прайсці далей не можаце. Я так разоў 5 пачынаў, я так 5 разоў не прайшоў, я так і не прайшоў першы XCOM, таму што кожны раз гэта мяне настолькі маральна забівала, што я не жадаў працягваць. Вось. Зараз я пачаў без Iron Mode, я праходжу проста так, і значна прасцей. Ну, у сэнсе таго, я нават усё роўна не загружаюся, я не выпраўляю свае памылкі. Я гуляю Iron Mode без Iron Mode. Вось толькі няма ў мяне лычкі Iron Mode, вось і ўсё. Мяне раздражняе немагчымасць захавання, я нервуюся. Гэта нармальна, ну, абсалютна нармальна. Iron Mode гэта для тых, хто жадае выпрабаваць сябе. Ну, для любой гульне ўвогуле.
Гэта такі, ведаеш, кантракт эмацыйны, які ты павінен як бы пагадзіцца, што гэта так і будзе. Што я гатовы прымаць любыя вынікі сваіх рашэнняў у гэтай гульне. І не ўсе гульні ты гатовы прыняць гэтае рашэнне. Напрыклад, у Darkest Dungeon мне складана прыняць тое, што ў мяне ўся паці загінула. А чамусьці ў XCOM не. У XCOM я адчуваю себя як апошняя апора чалавецтва. Гэта выключна эмацыйная згода. Я гатовы згубіць увесь прагрэс, таму што, ну, як бы, я праваліў абарону планеты. І, як бы, я з гэтым гатовы мірыцца. А вось з Darkest Dungeon чамусьці не. І таму эмацыйна гэта выключна ваша эмацыйная у галаве, карацей, фантазія. Калі вы не гатовы эмацыйна гэта прыняць, то вы, ну, ён не працуе для вас гэты рэжым, і весела вам не будзе. Ось. Бо што раздражняе гэта ў Iron Mode, калі адбылося штосьці, што з'яўляецца памылкай гульні, а не вашай. І ў гэтым сэнсе гульня павінна быць справядлівай у адносінах да гульца. Гэта вельмі важны момант, інакш гэта ўсё не мае сэнсу. Напрыклад, адзін прыклад таго, як калі гульня справядлівая, так, гэта Dark Souls, напрыклад. Яна складаная, але справядлівая. І таму яна так падабаецца людзям. Яна складаная, так, але і не выбачае вам памылак, але яна справядлівая. Ведаеце, гэта вельмі вялікая розніца. Калі б у Dark Souls было шмат багаў, якія вам блакавалі праходжанне, нельга стварыць такую гульню, у якой хоць штосьці працуе, ведаеце, ламае вам геймплей. Калі ён ламае вам геймплей, такую гульню немагчыма гуляць, таму што вы не адчуваеце, што вы загінулі за свае памылкі. Вось. Адзінае, што Baldur's Gate 3 ў такім рэжыме прайшла, але сівых валасоў дадала. Ну, зноў жа, у цябе быў досвед у Baldur's Gate, і ты была гатова на такі, ну, на такую спробу. Ты ўжо прыкладна ведала, чаго чакаць ад якіх вынікаў, у цябе было ўяўленне, што будзе адбывацца, ты магла да іх падрыхтавацца. І гэта ок. Гэта, у прынцыпе, даволі прыемны варыянт. Ось. Мне хацелася ад XCOM канкрэтна адчування абароны планеты і глядзець, як калі чалавецтва загінула, то загінула. І гэта хутчэй за ўсё тое, што бы адбылося ў такіх жа абставінах, скажем так. Калі вораг невядомы, калі невядома, што адбудзецца далей. Вось. Адзін раз было такое, ну, гэта можа гісторыя для тых, хто ведае XCOM. Абсурдная гісторыя ў мяне ёсць з маіх Iron Modаў. Калі 10 ворагаў хавалася ў адной клетцы, літаральна ў адной клетцы. Яны былі, мне была одна, ну, там поле падзелена на клеткі. Вось. І у мяне было такое ў адной місіі на Iron Mode, блін. На хардкоры, на складаным Iron Mode, па-моему, яшчэ. Я тады актыўна спрабаваў планету абараніць. Вось. І у мяне дзве групоўкі ворагаў хавалася ў адной клетцы, у якой тэхнічна можа знаходзіцца толькі адзін вораг. Ось, то бок, але ў адзін момант часу ў адной клетцы можа знаходзіцца толькі адна істота. Максімум дзве, калі адна істота схапіла другую. Ось. І вось табе і тактыка, блін. Каб зда была. Просто абсурдная сітуацыя. Так. Мы ад рэактара пазбавіліся. Давайте зараз электрычнасць у карабля прыбярэм. Ось. Наконт часу стрымоў. Стрымы будуць вось як зараз, то бок з 10 до 12 па Польшчы, з 12 до 14 па Менску. Пакуль я буду трымаць роўна 2 гадзіны, таму што я адаптуюся, і я адчуваю, што гэта было добрае рашэнне, ну, скажем так, загнаць сябе ў такія мяжы, таму што я адчуваю, што мне незвычна столькі казаць літаральна з раніцы. Трэба прагравацца. Ну, гэта не ок. Дайце-ка момант, я пап'ю гарбаткі. Добра табе праца. Ось. І ў выніку мы будзем рабіць прыкладна так, і я буду трымаць прыкладна такі расклад, пакуль сам не прызвычаюся і не зразумею, што я магу зрабіць яшчэ з гэтым. Ось, я звычайна так раблю, я спачатку раблю, разбіраюся, як гэта працуе, і потым раблю нейкі наступны крок. Гэту халеру, яна такое адчуванне, быццам бы яна адрываецца ўвогуле. Ось, таму пакуль пакінем прыкладна такі расклад. Пятнічны стрым будзе, паспрабую 3 гадзіны, але зараз, ну, паглядзім на працягу тыдня, я ўжо пачынаю сумнявацца, што я пацягну 3 гадзіны на пятнічны стрым зранку. Это можа быць складана. Не таму, што па часе праблема, а ў тым, што, ну, весці
у незвычны час гэта будзе па-іншаму зусім адчувацца. Ну вось, я таксама сябе зламаць, перанапружыць не жадаю. Ніякага жадання такога няма. Так, мне падаецца... верхнюю частку можам ужо падняць проста. Вось гэтую. Так, яна лёгка падымаецца. У палавіне пойдзеш. Вось. Што у нас далей? Агульна з раскладамі стрымоў разабраліся. Што па дыску Elysium? Давайце так. Зараз актыўна ідзе момант перакладу радкоў. Зараз выпраўляюцца такія моцныя хібы. Таксама ідзе... З гульні была дастана нарэшце ангельская мова і ёсць дрэвы дыялогаў. Дрэва дыялогаў ёсць, але пакуль у незручным фармаце, каб яго можна было карыстацца, каб і можна было чытаць, скажам так, яго дрэва дыялогаў. Гэтым я займуся дзесьці на гэтым тыдню, можа, у бліжэйшыя дні. І зраблю ў выніку дрэва дыялогаў, каб для перакладу яно было больш зручна. Ужо ёсць пэўны набор там тысячы і тысячы радкоў выпраўленняў, але звычайна гэта проста правядзенне імёнаў да пэўнага агульнага выгляду, каб яно не было, ведаеце, у гульне некансістэнтна, тое, што аднаго персанажа называюць усё рознымі імёнамі, і яго неяк не можа спыніцца гульня, яна бясконца называе ўсіх па-рознаму. Вось такога плана ўпраўлення. У асноўным у ўпраўленні па тэксту зараз робіць Вулчаров, амаль увогуле ўсё. Я займаюся больш тэхнічнай часткай і увогуле наладжваю працэс. Дыялогі я разаб'ю на размовы, я разаб'ю ўсё на дыялогі і спадзяюся, атрымаецца нават зрабіць залежнасць, скажам так, хто каму чаго сказаў і зрабіць нейкі парадак у гэтым. Навесці. Такім чынам можна будзе лёгка падключаць дадаткова людзей, проста сказаўшы, што вось, калі ласка, вось размова, бяры яе, перакладай яе. Вось, нават не перакладай, а дапрацоўвай. То бок, выпраўляй хібы і ўсё гэта. У выніку вельмі простая праца атрымліваецца. Гэта можна даваць людзям, а дыялогаў шмат, дыялогаў 1500. Ой, чакайце, якія 1500? Не, 1500 дыялогаў. Вось, яны ж здаравенныя кожныя яшчэ па памерах. Вось, нагадваю, у 1500 дыялогаў умяшчаецца 750 000 радкоў. Вось, каб вы разумелі. То бок, там да халеры размовы ў кожным дыялогі. Вось. Так што так, пераклад ідзе. Я абяцаў, што зраблю гэты самы яшчэ гайд, які будзе апісваць, як я раблю, зноў жа, гайд пакрыху. Чым больш мы робім з перакладам, тым больш атрымліваецца дадаваць у гэты гайд патрэбна, як бы тэарэтычна. Але глобальна я хацеў, з самага пачатку я жадаў зрабіць першую частку гайда, якая тлумачыць, як зрабіць тэхнічную частку гэтага ўсяго. Не толькі тэхнічную, а яшчэ як гэты працэс выглядае. Вось. Бо кожная гульня трошкі спецыфічная, і, ведаеце, я хацеў засяродзіцца толькі на тым, што, скажам так, больш агульна, як мінімум у першай частцы гайда. Вось, гэты гайд я пакуль не пісаў, не магу знайсці ў сябе сілы адразу тут і перасоўванні па працы, і пераклад яшчэ хочацца прасунуць. Карацей, ёсць шмат планаў, і атрымліваецца, як бы яно у моманце, што гайд я не пішу, але гайд мог бы быць карысным для любога чалавека, які жадаў бы перакласці гульню, якая у асабістасці знаходзіцца на рухавікі Unity, таму што зараз я літаральна па кавалках разбіраю гульню на Unity. Так. Калі у вас ёсць патрэба ў людзях, я бы не супраць далучыцца да перакладу. Буду шчаслівы дадаць, пераклад ужо як бы ёсць. У нас у асноўным ідзе праца над выпраўленнем хібаў. Я планую, вось, я думаю, што момант, калі я буду актыўна пытаць людзей, каму цікава, у момант, калі я разбяруся з дыялогамі, і мы плюс-мінус наладзім наш унутраны працэс, бо зараз мы яшчэ ў этапе, калі я сам гляджу, што працуе, што не працуе, бо я ніколі не арганізоўваў такога плану працу, і я раблю гэта так, як я уяўляю сабе, гэта можна было бы спланаваць, такім чынам, як мне зручней, але гэта не абавязкова самы зручны спосаб. Вось. Пакуль адаптуемся спрабуем, карацей, эксперыментуем, плюс яшчэ дыялогі, зараз усе дыялогі ў гульне, яны запакаваны ў адзін файлік,
які гіганцкі. Ён там 20-30 мегабайт, ён шмат дзе не адчыняецца, і за гэтага яшчэ блытаніна ўзнікае. Вось, таму я планую, калі раздзялю ўсё дыялогі па файліках асабістых, кожная размова свой дыялог, свой файлік, гэта будзе хоць не, скажем так, не гледзячы на тое, што файлікаў да халеры 1500, але гэта парадак хоць нейкі. Ось, патрэба ў людзях ёсць, таму што я думаю, што гэта можна паскорыць. Шмат якой працы даволі нескладанай, ужо ёсць прыклад, ужо ёсць гласарый, ужо ёсць перакладзены нават тэкст, трэба проста прачытаць яго і адрэдагаваць, скажем так, прывесці ў нармальны стан, выправіць памылкі аўтаматычнага перакладчыку. Вось такая прыкладна зараз праца, і гэта тое, што на фронце перакладу, скажем так. На фронте тэхнічнай часткі ёсць яшчэ моманты, якія, я так разумею, хутчэй за ўсё ніхто акрамя мяне не выправіць, бо гэта тэхнічныя хібы гульні. Пэўныя радкі, там у канкрэтным месцы, напрыклад, радок выглядае неправільна, напрыклад, альбо занадта вялікі, альбо чамусьці не адлюстроўваецца ўвогуле кадзіроўка злятае канкрэтна для гэтага месца. Пры гэтым слова само нармальна перакладзена. Вось такое. Над гэтым як бы трэба весці працу, і як я разумею, што я магу дадаваць людзей, якія будуць займацца тэкстам, але вось дадаць людзей, пакуль навокал не бачу людзей, якія гатовы калупаць асеты гульні і выправіць вось гэты момант, таму я так разумею, гэтым я буду і займацца. У тэхнічна я 0, але па перакладзе рэдактуры з задавальненнем паўдзельнічала бы. Цудоўна, я думаю, што калі што, Рыёна, калі ласка, напішы мне на пошту паведамленне, бо зноў жа Twitch не заўсёды можна як бы пабачыцца, сустрэцца. Вось, напішы, калі ласка, мне на пошту, і я буду плюс-мінус упэўнены ў тым, што файна ідзе, што я магу далучаць больш людзей, і пры гэтым не пераўтварыць усё ў хаос, я абавязкова табе напішу. Добра? На той паштовы яшчык, з якога ты мне напіш. Добра? Так. А чаму яно не адчапляецца? Яно павінна было адчапіцца ўжо. Там яшчэ... там вось ёсць злучэнні тут. Так, тут нешта з труб шмат. Напіши, як цябе ў тэлеграме знайсці. Добра. Там вось ёсць яшчэ злучэнне, але тут па выглядзе нейкая паліўная сістэма. Што то такое? Яна неяк быццам бы ні да чаго не далучана. Дзіўна. Давайте яшчэ тады разберем... Ё-маё, тут... Трэба кожух бы увесь зняць. Я не бачу ніякіх злучэнняў. Застаецца, атрымліваецца. Кожух трымаецца толькі дзякуючы шлюзу і вось той частцы, я так разумею. Што тут такое? Я зразумеў, гэта як па тыпу сістэма тэмпературная. Альбо кіслародная. Тлённая. Так. Добра. Тады. Гэта частка пойдзе ўжо ўверх? Так, яна адрываецца. Я думаў, што яна прычэплена чымсьці. Цудоўна. Ты ў працэсар пойдзеш. Ёсць. Паляцела. Наконт вось гэтага генератара, наколькі памятаю, патрэбна адключаць усе фьюзы. Як яны называюцца, карацей, коркі электрычныя. Дзесьці яна была, я бачыў адну, вось адна ёсць, яе зараз адключым. Так, як там было? Калі яны ніводная не гарыць, мне падаецца, патрэбна зрабіць. Я не тое націснуў, але гэта спрацавала. Я жадаў ліхтарак выключыць, але я трапіў у удалы момант. Так, добранька, гэтая халера ўся ёсць. Заберем цябе. Я не бачу... Як мне даведацца, што яму нічога больш не патрэбна? Так, электроніка. Экраны. Так.
Так, а ці ёсць яшчэ? Гэта аб'екты, гэта структурныя. Так, усё яшчэ шукаем тады электрычныя сістэмы. Хоць дзесьці... Можа яшчэ... Оп! Вось так ён выглядае, так? Тады. Мы можам, у прынцыпе, у мяне ёсць прыклад аднаго такога. І тады мы зараз увесь карабель праглядзім. Скануем. Спрабую знайсці яшчэ адзін такі. Я не бачу. Это дзіўна. Няўжо толькі адзін ўвесь час быў? Гэта вельмі дзіўна. Тады рэактар, гэты генератор павінен проста так забрацца і ніякай праблемы не будзе? Ну, ён трохі электрычнасцю фігачыць, але ён жывы, так? Ён не зламаўся? Бляха! А, ё-маё! Я калі даставаў генератор, я зачапіў паліўныя нейкія сістэмы, гэта яны згараюць зараз там. Халера. Трэба было паліўную сістэму паблізу спачатку прыбраць. Так, рэактар... Генератор, я кажу рэактар, але гэта генератор. Так, ідзі-ка ты на баржу. Паліўная сістэма ўсё мінус. Паліўныя трубы. А тут можна было адключыць гэта ўсё? Не? Так, яно зараз згарае. Падаразаем гэта ўсё. Так. Што там яшчэ? Яшчэ адна труба. Яна ўсё яшчэ гарыць. Але гэтай кавалкі я ўжо магу даставаць. Гэта ў нас пойдзе ў працэсар. Я спадзяюся, нам не пашкодзіць іншым элементам. Так, эту трубу... А ё-моё, яе, хутчэй за ўсё, гэта ўсё не дастаць. Так. Адрэжам у гэтым месцы. І тады яно павінна адарвацца ад панелі, так? Так, усё гэта можа пайсці ў працэсар. 15 секунд засталося. Ну, ў прынцыпе, хутчэй за ўсё, нічога я больш не паспею. Полетело. Поспею? Не поспею? Не поспел. Так, добренько. У прынцыпе, не тое, каб мы пашкодзілі... Так, мы невялічкія пашкоджанні караблю зрабілі, але пакуль разбіраецца няблага. Мы даволі эфектыўныя працаўнікі. Не проста так працоўны дзень праходзіць, правильно? Мне падаецца, мне вельмі шмат пунктаў дадалі на апгрейды мае. Нешта і ў мяне іх шмат. 63, вельмі няблага. Так. Усяго можна адрамантаваць, няхай. Лазерны разак гэты. Што тут у нас? Калі мы яго палепшым, то у яго падвысіцца дыстанцыя яго працы, што не вельмі важна, насамрэч. Перагрэў. Давайте яшчэ падвысім яму, каб ён перагрываўся менш. Няхай будзе больш працаваць. Можна змену пачынаць. Вось. Карацей, наконт гайда. Я, у прынцыпе, думку скончыў, але яшчэ трошачкі наконт гайда па перакладзе. Я думаю, я яшчэ яго не напісаў. Трэба знайсці час на гэта вылучыць, і я вельмі жадаю гэта зрабіць. Таму што я з самага пачатку планаваў, гэта была частка ідэі самого перакладу. Калі нешта, чамусьці, па нейкай нагодзе, зараз актыўна ідзе як бы пераклад, а актыўна ідзе, так? Але калі па чамусьці гэта спыніцца, альбо ў кагосьці ёсць жаданне перакласці штосьці, і не хапае ведаў у тэхнічнай частцы, я спадзяюся, што ён можа дапамагчы як з мінімальнай колькасцю рухаў, як бы хаця бы які пераклад зрабіць. Таму што, зноў жа, у кожнай гульні ёсць свае нюансы і ёсць свае тэхнічныя абмежаванні.
У некаторых гульняў ёсць усё прасцей, у некаторых складаней. У Disco Elysium, у прынцыпе, не самы горшы выпадак, але адзін з такіх, які патрабуе, ну, больш рухаў, чым, ну, скажем так. Disco Elysium у гэтым сэнсе сярэднестатыстычная гульня. Яна не мае нейкіх суперскладанасцяў, не патрэбна супер надзвычайных нейкіх дзеянняў рабіць. Просто дзеянняў, якія патрабуюць часу. Вось. Таму я думаю, што гайд гэты можа быць цікавым тым, хто пажадае альбо там перарабіць тую працу, якую мы зараз робім, альбо перарабіць нейкую іншую гульню на Unity. Вось. Такім чынам, як бы наткнікі, дзе яшчэ займацца перакладамі. Таму, каму цікава. Быў бы супер карысны. Так, бо я адчуваў, бо з-за таго, што мне хапала досведу і упартасці разабрацца ва ўсім самому, але ў самым канцы, калі я амаль усё зрабіў, я знайшоў гайды, што людзі ўжо рабілі. Я гэта зрабіў, знайшоў іх занадта позна, я дагэтуль іх не знайшоў. Я не той, каб шукаў, я шукаў, як вырашаць свае тэхнічныя праблемы, і мне Google не выдаў ніводнага з гэтых гайдаў. Потым я іх знайшоў. І там ёсць дэталі, якіх, напрыклад, мне не патрэбна было даведвацца, таму што гэтай праблемы не сустракаецца ў Disco Elysium, напрыклад, але гэта падказвае, што ёсць такая, ну, ёсць нюансы яшчэ і ў гэтым, з чым я, напрыклад, не сутыкнуўся. Мне неабходнасці не было. Таму я думаю, яшчэ і я абавязкова пакінуў спасылкі на гэтыя гайды ўнутры гайда самога, бо там можа быць інфармацыя карысная для тых, хто, як бы, скажем так, калі будзе перакладаць, сутыкнецца з тым, з чым я не сутыкаўся. Вось. Я хутчэй за ўсё гэта ўсё узгадаю ў самім сваім гайдзе, таму што мой гайд атрымаецца на 80%, на 90% супадае з тым, што вось я знайшоў. Вось, літаральна амаль той же самы досвед, там нюансы толькі пэўныя, там опцыі, якія я абіраў, я пакінуў стандартныя опцыі, але не ва ўсіх гульні стандартныя опцыі там са шрифтамі, напрыклад, працуюць. Таму што у маім выпадку, што ў перакладзе Disco Elysium, скажем так, нічога надзвычайнага няма, але гэта камплект, які звычайна сустракаецца. То бок вам патрэбна ў гульне, глобальна, давайте так, у любым перакладзе гульні у вас ёсць, скажем так, 3 усяго дзеянні, якія павінны вы зрабіць, але гэтыя дзеянні кожнае можа мець шмат нюансаў. Дзеянне нумар 1. Вам патрэбна дастаць тэкст. Я не туды адправіў. Я гэты airlock не туды адправіў. Я дурны. Так, ну давай хоць ты на баржу пойдзеш. Дык вось, вам патрэбна дастаць тэкст з гульні, так? Тут не можа быць шмат нюансаў. У залежнасці ад гульні, кожная гульня трошкі, ну як, гульні падобны паміж сабой, калі яны выкарыстоўваюць адзін рухавік, але кожная гульня гэта свая гісторыя. Вам могуць дапамагчы гайды, але пэўны момант у вас можа быць момант проста пошуку. Напрыклад, знайсці, дзе гэты тэкст у гульні знаходзіцца. Вось. Дастаць тэкст з гульні, гэта можа патрабаваць дадатковых прылад, якія будуць падыходзіць канкрэтна пад гэтую гульню. Гэта таксама пошук. У гульне могуць быць праблемы са шрифтамі. Ну, вам патрэбна будзе дастаць з гульні яшчэ і шрифты. Вось, гэта нюансы ўжо пайшлі, так? Але глобальна гэта ўсё адзін пункт. Дастаць тэкст з гульні. Пункт нумар 2. Перакласці ўвесь гэты тэкст. Пункт нумар 3. Запакаваць гэты тэкст назад у гульню. Як бы падавалася бы, ну, усяго 3 крокі, так? Але як я ўжо пачаў на першым пункце уваходзіць у дэталі, вось, што ў прынцыпе у вас насамрэч шмат нюансаў. І сам тэкст, я ўжо нават не буду кранаць той момант, які людзям плюс-мінус зразумелы. Гэта з другім пунктам, што можна перакласці так. Просто людзі, калі звычайна думаюць аб тым, каб займацца перакладам, яны часта сканцэнтроўваюцца толькі на тым, што ёсць пункт нумар 2. Але насамрэч пункт нумар 1 і нумар 3 можа быць вырашальным у тым, як вы будзеце рабіць пункт нумар 2. Ваш пункт нумар 2, у вас было жаданне зрабіць адзін пераклад, але ён атрымаецца зусім іншым, таму што вы будзеце абмежаваны ў тым, які тэкст вы можете змяніць у гульне, як вы яго можете змяняць, і што вы ўвогуле з гэтым можете рабіць. Вось. Але глобальна ўсё вось укладваецца ў 3 пункты. Без нюансаў, калі не дадаваць і нюансы. Калі вам пашчасціць, самы шчаслівы варыянт гэта калі вам мінімальна патрэбна рабіць тэхнічныя часткі і патрэбна займацца толькі пунктам нумар 2. Гэта самы ідеальны варыянт. Disco Elysium не самы горшы варыянт. Тэкст дастаўся даволі лёгка, ну адносна я ўсяго. Я на прататып я патраціў 10, зараз каб не памыліцца,
поўнасцю прататып, гэта поўнасцю перакласці одну старонку ў гульне, у мяне ўйшоў тыдзень актыўны, я тады ў отпуске быў. Але я зрабіў гэта з нуля, то бок я не ведаў, як з гульні дастаць. У пачатку тыдня я не уяўляў сабе, як з гульні дастаць тэкст. І не ведаў, як яго запакаваць назад у гульню. Я змог перакласці, я хутка знайшоў тэкст. Я за гадзіну-дзве знайшоў, якім прыладамі даставаць яго адтуль. Я знайшоў, як яго замяніць, я знайшоў, як яго запакаваць. Гэта, у прынцыпе, базавы пераклад аднаго радка ў гульне. Я зрабіў першага радка ў гульне, я зрабіў прыкладна за 10, можа, за 1,5 вечары. Вось. Але, калі мне спатрэбілася запакаваць у гульню неабходныя літары, то бок у кароткай і гэтак далей, насам шрифты перапакаваць, гэта расцягнулася на тыдзень. Вось, я тыдзень разбіраўся, як перапаковваць шрифты і якія нюансы мяне сустрэнуць. У выніку атрымалася, я пераклаў поўнасцю старонку, і гэта заняло прыкладна тыдзень. Вось. Зараз, каб запакаваць шрифты, мне патрэбна поўнасцю працэс запакоўкі шрифтоў, мне патрэбна 3 гадзіны, але гэта працэс, які насамрэч робіцца адзін раз і назусім. Ну, па ідэе, не так, як я. Разумны чалавек, хутчэй за ўсё бы гэта зрабіў адзін раз і назусім, але я не самы разумны чалавек. Я спрабую, а потым гляджу, як атрымаецца, а потым спрабую яшчэ, і так пакуль не атрымаецца да канца. Вось, я проста раблю і раблю. Так, тут не патрэбна нічога дарваць? Мне падаецца, не патрэбна. Вось. І так атрымаўся першы, быў зроблены прататып, я маў для сябе пацверджанне, што я магу перакласці такім чынам усю гульню. Мне патрэбна толькі запіхнуць гэта ўсё было, ну, аўтаматычны перакладчык і атрымаць сабе, перапакаваць правільна шрифты, і на гэтым, у прынцыпе, можна было атрымаць першую версію. Вось. Агульна першая версія, можа, 3 тыдні рабілася. Так. Гэта уключаючы, калі што прататып, то бок прататып адзін тыдзень з гэтага. Вось. І вось гэты досвед, ён як бы можа зэканоміць час, асабісці тым, хто я, ў прынцыпе, разабраўся там са шрифтамі самастойна, але я бы мог сабе шмат часу зэканоміць, калі б знайшоў гайд ад чалавека, які ўжо рабіў гэта канкрэтна, вырашаў праблему ўсю. Вось. Бо потым апынулася, што гэтыя гайды былі на самай паверхні. Чалавек, які перакладаў, ну, рабіў мод на украінскую, ён у каментары да свайго мода пакінуў нават падзяку на гайд. Вось. У мяне ёсць яшчэ мара дапіліць той крывы машынны пераклад Kingdom Come і зрабіць яго чытабельным, бо, здаецца, аўтар машыннага перакладу нічога з ім рабіць не плануе. Але вось якраз тэхнічных ведаў мне хапае на гэта. Таму такі гайд вельмі бы прыдаўся. Ну, глядзі, Kingdom Come зроблены не на Unity. Мой гайд падыдзе для гульні, якая зроблена на Unity. Вось. І тут нюанс. Як бы Kingdom Come, наколькі памятаю, першы, ён увогуле на сваім асабістым рухавіку зроблены. І якая справа? Калі гульні паміж сабою зроблены на адным рухавіку, у вас больш верагоднасць знайсці прылады, якія людзі ўжо, ну, модастваральнікі ўжо зрабілі. Вы можете скарыстацца працай іншых людзей, каб спрасціць сабе. Ну, зразумела, вы ж не станеце пісаць усю прыладу, якая будзе распакоўваць, перапакоўваць у гульню ўсё. Вось. Kingdom Come Deliverance, я не ўпэўнены, што яна выкарыстоўвае, і мой гайд не будзе супер прыдатным для, ну, зусім амаль непрыдатны для гульні, якая напісана асабіста на сваім рухавіке. Вось. Бо за час, як гэта, зменаў у гульнях, іх эвалюцыі, шмат чаго змянілася ў тым, як хаваюцца даныя, і я скажу, гэта вялікая розніца. Раней яны былі проста ў тэкставых файліках, усе тэксты. Ніхто не вельмі замарочваўся. Альбо вельмі лёгка распакоўваліся. Альбо ўвогуле іх распакаваць нельга было, потому што яны як частка гульні, ну там вельмі складана. І калі ўзяць якіх-небудзь гоблінцаў другіх, старую гульню, то там ужо ўвогуле капзда. Так што наконт Kingdom Come, на жаль, гайд не дапаможа. Я кажу толькі пра гульні на Unity. Вось. Тут не трэба чакаць, што яна з любой гульнёй дапаможа. Вось. На кожную гульню трэба рабіць свае даследаванні. Ну, літаральна. Гэта свая праца, і яна... тэхнічная праца будзе кожны раз розная. Вось.
Напрыклад, у Disco Elysium нават для Unity ёсць стваральнікі Disco Elysium, калі стваралі гульню першую версію сваю, якую яны выпусцілі, яны выкарыстоўвалі старую версію Unity, і там да 19-го года, по-мойму, гэтая версія. І потым яны у The Final Cut, он больш новай версіі, яны набылі сабе прыладу, якая дапамагае масава перакладаць, скажем так. Там ёсць такая у краме Unity такая прылада, і гэта зрабіла так, што файлікі ў выніку запакаваныя ў гульні сталі трошкі прасцей іх чытаць, яны ў адным месцы ўсе. Вось перакладу. Але такім чынам атрымліваецца, што падавалася бы, ёсць версія Disco Elysium, ну, старая, і The Final Cut. Тэкст змяняецца не вельмі, але запакаваны ён зусім па-рознаму. Абсалютна як две розныя гульні. У выніку той мод, які зроблены, ён зроблены зараз для адзінай актуальнай версіі The Final Cut, але ў кагосьці ёсць, калі ў кагосьці ёсць больш старая версія набытая, то для яе мод ужо не падыходзіць, напрыклад. То бок вось такія нюансы, нават у межах адной гульні. Вось, і мод, каб зрабіць мод для старой версіі, гэта літаральна патрэбна рабіць свой асабісты мод, які будзе працаваць, і даследаванне рабіць не амаль па новай, але шмат у чым прыйдзецца па новай гэта рабіць. Я магу запакаваць гэты тэкст, які ў мяне ёсць, але я думаю, што ён не будзе прыдатным да канца. Вось. Опа, панель, а што ты тут робіш? Цікава, згенераваўся карабель. Бачыце вось гэтую панельку? Гэтая панелька спецыяльна для таго, каб зачыняць і адчыняць дзверы. Упс. Стаять, куды яна падзелася? Я пкнуў яе кудысьці. Не, ну вядома, гэта так план на будучыню. Alone Dark, дарэчы, на Unity, і праблему з шрифтом я так і не вырашыла. Там можна перапакаваць гульню у гульне шрифт, але я не ўпэўнены, што я чуў нейкія праблемы ёсць з воркшопам стымоўскім. По тыпу ён не дазваляе нешта файлу замяняць, я нешта такое чуў. Карацей, гэта можна перапакаваць, і я магу дапамагчы з перапакоўкай шрифтоў для Alone Dark. Вось, я магу у туды ў шрифт запакаваць, калі хтосьці мне скажа, які там шрифт, ну, карацей, выкарыстоўваецца. Вось, я рэальна магу гэта дапамагчы. Зноў жа, калі вольны час будзе, я бы не стаў зараз кідацца дапамагаць, бо мне бы сваё паспяваць, усё, што ў мяне ёсць. Так. Трэба прымушаць выдаўцоў рабіць беларускі пераклад адразу, тады нічога рабіць не трэба. На жаль, тут такая справа, яно ўсё звязаны працэс. Шмат якія мовы, яны, скажем так, кам'юніці мададзелаў і ўвогуле актыўнасць, якая падымаецца навокал, пытанні вырашаюць, могуць вырашаць дзве рэчы: грошы і папулярнасць. І тут такая справа, што нам патрэбна, ну, у ідэале і тое, і другое. Таму трэба, як бы не дзіўна было, калі вы жадаеце беларускія пераклады адразу, то лайкайце беларускі контент. Вельмі дзіўна, я з іншага боку ўвогуле вам падкажу. Лайкайце, каментуйце, натхняйце стваральнікаў беларускага контенту, калі вы пішаце каментары і там кажаце: ой, як файна, ну, проста каментуйце, выказвайце сваё меркаванне. Гэта вельмі натхняе рабіць далей, і людзі пачынаюць рабіць больш. Так ствараецца больш прасторы, і з гэтай прасторы можна потым выкарыстоўваць як рэсурсы, каб потым, глядзіце, вось пераклад, і так можна зацікавіць, у нас атрымліваецца сваё асяроддзе, з якім мы можам працаваць. Ну, у беларусаў агульна. Вось, такім чынам можна натхняць нейкія платформы, працаваць з гэтым, кагосьці больш будзе, такім чынам можна будзе пераканаць, што варта было бы. Я не кажу пра вялікія тайтлы, я нават пра маленькія інды-гульні. Калі будзе актыўнае модаўскае кам'юніці, калі будзе актыўнае кам'юніці, якое дадае нават свае пераклады, яно больш прываблівае гэтых самых. Ну, яно тады прасцей пераканаць у тым, што у нас ёсць свая, як бы, прастора, свая сіла, свая моц. Вось. Грошы, вялікія грошы. Не, ну, гэта таксама варыянт. Калі грошай да халеры, то можна, гэта ўсё можна абысці і адразу трапіць у самы канец. То бок не патрэбна, я кажу пра доўгі шлях, а ёсць кароткі шлях, гіганцкія грошы. Мега гульнявая карпарацыя беларуская, якая робіць гульні на беларускай мове. Вось ведаеце.
Вось такая, блін, карпорацыя, якая сабе робіць выдавецтва крупнае, якое робіць толькі на беларускай мове абавязкова ў радок з усімі астатнімі. Гіганцкія грошы вырашаюць шмат праблемаў. Карацей, я табе напишу, а там ужо абмяркуем супрацу па ўсіх праектах. Добра. Таму што я у гэтым самым у Disco Elysium няма увогуле не толькі беларускіх літар. Шмат якіх літар, карацей, няма. І у Disco Elysium я перапакаваў усе шрифты. Таму што, карацей, усе. Там 9 шрифтоў, я 9 шрифтоў перапакаваў, у прынцыпе, там было без варыянтаў, і гэта не ў адным месцы, гэта ўсе шрифты не мелі беларускіх літар нават блізка, і нават яшчэ шмат сімбаляў, якія выкарыстоўваюцца ў нас звычайна. Такія моманты, напрыклад. Выдатна пайшоў па вялікіх грош, чакайце. Я кажу пра тое, што здольны рабіць кожны. Таму, калі вы глядзіце беларускі контент, пакідайце каментары, пішыце. Абавязкова, я кажу вам, возьмите трошки свайго часу, напішыце каментар і падтрымайце, скажыце, як файна. Прыдумайце, якую размову стварыць са стваральнікам наконт яго контенту, напрыклад. А што, калі будзе вось такое? Я разумею, што гэта, я ведаю, як мы усе, я так у тым жа ліку прызвычаюся паглынаць контент, я ўвогуле чалавек рэдонлі, ведаеце, які нічога не каментуе, забываецца лайкаць, звычайна нічога не посціць, вось, і чытае, спажывае контент, пры гэтым амаль не дае ніякай аддачы. Не будьце як я, зрабіце наадварот, пішыце людзям, пішыце. Гэта зараз, калі я займаюся стрымамі, калі раблю нешта, я скажу вельмі моцны драйв канкрэтна ад людзей, усе, хто пішуць, усе, хто завітваюць на стрымы, усе, хто лайкаюць, я за ўсім сачу, гэта ачмурэнна, скажу. І я ўпэўнены, што вы думаеце, што гэта нейкі далёкі там чалавек, насамрэч вы вельмі лёгка можете на гэтага чалавека ўплываць. Гэта такі ж чалавек, як і вы, і яго турбуе, ці ўсё, ці добра ён робіць. І таму вашае проста, калі вы падзеліцеся сваімі пачуццямі, гэта вельмі дапаможа чалавеку ў працы, і у наступны раз, калі ён будзе садзіцца за сваю працу, пачакайце-ка. Нешта, кур'еры разышліся сёння і кніга прыехала па ДНД, і там ежа яшчэ. Каты будуць задаволеныя. Рашымае каханне гаворыць купіць магчыма. З нюансамі, але так глобальна, скажем так, грошы шмат чаго спрашчаюць, просто спрашчаюць. Вось. Але ёсць такія рэчы, якія, як я кажу, вось, напрыклад, з каментарамі і лайкамі на простыя рэчы, падавалася бы, я кажу просто як, як гэта, ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, вось гэта ўсё. Насамрэч, реально ставьте. Я кажу не таму, што гэта алгарытм, гэта не для таго, каб дапамагчы алгарытмам, а гэта каб дапамагчы реально аўтару у тым, што ён робіць. Гэта не для таго, я нават не пра гэта. Вось такая халера. Халера яно працуе. Так. Вы не уяўляеце сабе, нават калі вам, разумееце, аўтары таксама яшчэ такія людзі, як і мы з вамі, усе мы людзі, так? І аўтары таксама часта могуць вам не адказаць на ваш каментар альбо на ваш лайк, таму што яны такія ж, як і вы, час ад часу, я па сабе скажу, я магу на каментар нічога не адказаць, таму што я не прыдумаў, што адказаць. Вось. Але мне вельмі спадабаўся каментар. Ведаеце, я магу не прыдумаць што-небудзь такога, што абмеркаваць з гэтым, але ж гэта проста ў два бакі працуе. Вось. Нягледзячы на тое, што я вельмі шчаслівы ў гэты момант. Не зварацей дапамагае. Так, самае жудаснае рабіць у... глядзіце, напрыклад, у мяне чаканне таксама важная рэч. У любой рэчы, якую ты робіш, таксама чаканне, што не трэба чакаць там нейкіх мільёнаў адразу і лёгка. Напрыклад, я не ведаю. Некаторыя, мне такое адчуванне, у нас былі такія, не буду тыркаць у людзей канкрэтных, пэўны час даўно былі людзі, якія адчуванне, што чалавек чакаў, што зараз я пачну карацей стрыміць, і мне мільёны пасыпяцца.
Вось гэта не наш шлях. Чаканне таксама трэба трымаць у мяжы, але рабіць у пустэчу таксама вельмі дэматывуе шмат каго. Вось. Маё меркаванне было ўвогуле. Я мэтанакіравана рабіў усе мае стрымы, каб вы разумелі, у іх толькі адна, скажем так, моя ідэя стрымоў была такая: калі мяне глядзіць хаця бы адзін чалавек, яно таго варта. Я на правільным шляху. Я раблю стрымы для самага, для сябе, для таго, каб з людзьмі паразмаўляць, калі паразмаўляць, паказаць людзям, скажем так, калі сфармуляваць, гэта паказаць людзям гульні, у якія я гуляю. Таму што ў мяне ёсць, я, дарэчы, даволі даўно такога не рабіў, але ў мяне ёсць захаваныя там старыя гульні, альбо не старыя, да якіх звычайна людзі ніколі не дабіраюцца ў стыме, а я ў розную халеру гуляю. Ось, і я гэтым жадаў падзяліцца. Ось. Пазнаёміць людзей, скажем так. І ў выніку, калі гэта глядзіць хаця б адзін чалавек, то я ўсё правильно раблю. Вітаю, Кадалас. Цікава стала, чаму ты запакаваў пераклад на беларускую як іспанскую, а не рускую? Расейская там ідзе вельмі паралельна, вось, асабіста, і яна яшчэ там трошкі свой фармат мае. Для гэтага быў яшчэ альтэрнатыўны варыянт. Скажем так, запакаваць, акрамя гэтага, акрамя таго, што яна асабістая, было яшчэ некалькі пунктаў. Гэта расейская, запакаваць у расейскую не давала аніякага бонуса пры тэхнічнай частцы. Просто літаральна нічога не давала. Мне без розніцы было запакоўваць у іспанскую альбо ў расейскую. Тады, калі я апынуўся ў сітуацыі, калі яно літаральна аднолькавае, абсалютна роўны ўзровень, у мяне, чакайце, у мяне няма вяровачак маіх. Вось. Калі няма ніякай розніцы, то трэба ўзважваць плюсы ды мінусы, так? З расейскай, калі запакоўваць, скажем так, калі я прыбіраю якую-небудзь мову, то, магчыма, варта прыбраць тую мову, на якой чалавек хутчэй за ўсё не будзе карыстацца гульнёй. Таму што глядзіце, ёсць верагоднасць, я скажем так, я уявіў сабе такую падобную сітуацыю, што, можа быць, хтосьці не настолькі добра разумее беларускую. Зноў жа, людзі розныя бываюць. Хто моя аўдыторыя? Моя аўдыторыя — гэта беларусы, так? Беларусы далёка не ўсе карыстаюцца беларускай мовай актыўна і кожнадзённа. Вось. І калі для чалавека можа стаць, скажем так, вырашаючым момантам тое, што ён не зможа хутка пераключыцца на расейскую, калі яму спатрэбіцца, а ў гульне, нагадаю, ёсць магчымасць хутка пераключацца паміж мовамі, такім чынам, калі чалавек нават нешта чагосьці не зразумеў альбо не адолеў, ён можа пераключыцца. Некаторыя людзі выкарыстоўваюць дыскалізм, каб вывучаць мовы, так? І гэта даволі папулярная тэма на Reddit, дарэчы, як карыстацца дыскалізмам для навучання, вось, замест нейкіх прылад, бо багатая мова і там шмат чаго. Вось. І таму я падумаў, калі ёсць такі чалавек, калі хаця бы адзін чалавек вырашыць, што я не буду ўсталёўваць мод, таму што потым я не змагу пераключацца, таму што, мала ли, альбо мне падабаецца, там, не ведаю, камусьці падабаецца расійская версія, ён жадаў бы паглядзець і яе, і беларускую. І гэта можа яго спыніць, проста сама думка аб гэтым, і я такі, калі хоць адзін такі чалавек знойдзецца, то я лічу, я неправільна, гэта будзе як бы не вельмі ўдала. Таму трэба знізіць верагоднасць такога, проста знізіць верагоднасць. Я не магу поўнасцю ад яе пазбавіцца, на жаль, тут такая штука. А на расійскай мы разумеем, на расійскай шмат хто з беларусаў размаўляе. Так. І выбар тады стаў такі: абраць мову, на якой, абраць мову, на якую тэхнічна прыкладна такі ж расклад, а гэта былі ўсе мовы еўрапейскія, і абраць мову, на якую можа быць менш за ўсё будзе верагоднасць, з якой менш за ўсё будзе такая сітуацыя сустрэнецца. І ў выніку засталіся прыкладна такі расклад, я думаў, паміж турэцкай, іспанскай і партугальскай. Я думаў, што, я магу не мець рацыі, таму што я ніякую статыстыку не глядзеў, гэта выключна маё адчуванне. У нас ёсць французская, у нас ёсць гэтае самае, у нас ёсць польская, у нас ёсць нямецкая,
у нас есть турэцкая, у нас есть вось бразільская, есть партугальская, там нешта партугіз, по-моему, БР, то бок бразільская, я разумею так, і гішпанская. Я такі, у прынцыпе, запакаваць можна было бы і ў турэцкую. І я вырашыў просто падкінуў дайс літаральна і ўзяў гішпанскую. Ось, так што гэта было метадам выключэння. Ну, я прыйшоў туды метадам выключэння. Плюс я яшчэ падумаў, што можа быць лацінку, потым беларускую запіхаць у гульню, калі пераклад будзе гатовы. І яго можна было бы файна запіхаць у тую ж бразільскую партугіз, вось гэтая. Ось, тым больш, што я падумаў, што можа быць яны падобныя адну на адну, таму не настолькі крытычна будзе, калі я перапакую адну з гэтых гулін, нават для чалавека, які размаўляе на гішпанскай. Вось уся гісторыя. Яна так даволі доўгая, але гэта было складанае прыняцце рашэння. Мне не хацелася выкідваць ніводную мову з Disco Elysium, але на гэты момант я пакуль не ўпэўнены, як у гульню запакаваць сваю асабістую мову, і там, хутчэй за ўсё, будуць падводныя камяні, якія, можа, увогуле не варта вырашаць. Ну, яны бонуса мне ніякага не дадуць. Але калі я бы мог просто заўзяць запакаваць наверх яшчэ адну мову, я быў бы шчаслівы. Гэта ідэальны варыянт быў для мяне. Тады сур'ёзнае пытанне, а ці не за нізка мы ставім плянку, калі нам дастаткова аднаго чалавека? Не? Няма такога, я не лічу, што ёсць нізкая плянка. Ну, я не лічу, што яна існуе. Ось. Разумееце, я ўвогуле да ўсяго ў жыцці стаўлюся так, што, глядзіце, што нас робіць, ну так, да няшчасця, скажем так, разважанне на тэму шчасця, так, задаволенасці нашай. Наша задаволенасць падзеямі чагосьці, увогуле ўсяго ў гэтым сусвеце, гэта розніца паміж вашым чаканнем і рэальнасцю. Калі вашыя чаканні былі вышэй, чым рэзультат, чым тое, што адбываецца навокал, вы будзеце нешчаслівым. Калі вашыя чаканні былі ніжэй за рэзультат, то вы будзеце шчаслівым. І або уплываць на рэальнасць я не заўсёды магу. Я магу, але ў пэўнай мяжы. І гэта шмат плённай працы. Просты варыянт, як зрабіць сябе шчаслівым і не паехаць з глузду, гэта змяніць свае чаканні. Гэта значна прасцей. У пэўных пытаннях я не гатовы змяніць свае чаканні. У некаторых, яно павінна быць не ніжэй за гэта і кропка. Я не буду пагаджацца на нешта ніжэй, чым гэта. Вось, але дзесьці я магу з сабой, згоду знайсці. Таму што я не лічу свае, калі я пачынаў стрымы, я не лічыў сябе свае стрымы нечым цікавым. Для мяне было варта падзяліцца з людзьмі гульнямі, якія мне падабаюцца, і бавіць час. Зараз я ўжо дадатковыя бонусы знаходжу ў гэтым, называем патрандзець, час пабавіць. Вось, патусіць. Гэта весела, кайфова, мне вельмі падабаецца. Але глобальна гэта была кропка, вось, адзін чалавек і ўжо добра. Гэта значыць, што гэта хаця б аднаму чалавеку цікава. Вось, і я магу паказаць чалавеку штосьці, што я не бачыў дагэтуль, ачмурэнна. Я магу падзяліцца сваім улюбёным хобі з кімсьці яшчэ, і гэта ачмурэнна. Ось. Так. Я просто подумал, што пафіксіўся бы прыкол з розумам, калі кірылічныя літары не адлюстроўваюцца. Калі ў расійскую запакаваць, то паляцяць, гэты радок так же сам паляціць. Як? Там карацей не будзе хапаць беларускіх літар у гэтым радку. Яно можа бы і выправіць, калі спецыяльна перакласці яго неяк напрыклад, варыянт інтэлект адпадае. Толькі разумнасць. Вось, і зараз яно перакладзена як разумнасць, але варыянты, напрыклад, інтэлекта не падыйдуць. Там проста не будзе тады беларускай літары, і шрыфты я перапакоўваю свае, а там у расійскай трошкі іншая структура па ўсіх пытаннях з шрыфтамі. Там як бы вырашаецца, але гэтая халера можа вылезці дзесьці яшчэ. І тэхнічна праблема можа проста зноў жа ўзнікнуць па новай. Слухайце, гэтую халеру ставіць занадта складана. Я тут спрабую усе рэчы праз дзверы высунуць. Давайте мы просто падлогу вырэжам і праз падлогу дастанем. Гэта каб зданейкае, хернёнейкай займаюся. Так, ляці назад. Это што? Мне цяпер на працы цяпер глядзець. Бачыш, выбару няма не застаецца. Добры дзень. Халера, не атрымліваецца...
на мяне падпісацца. Ван кажа, ты варожы стрымер замежны. Што? Ну, блін, я не ведаю. Я про такую, ну, я, зноў жа, я як бы тэставаў гэтыя сістэмы усе. І як бы, калі ёсць нейкія складанасці, шкада, але ў мяне ж няма ніякага спосабу праверыць гэта, акрамя там сваіх картак. Столькі нюансаў у перакладзе адной гульні. Ну, так. І насамрэч іх на кожную гульню будуць свае нюансы. Ну, я шчыра скажу, калі вы жадаеце займацца гэтым, вам прыйдзецца рабіць пэўнае даследаванне, і калі вам не пашчасціць, вам прыйдзецца рабіць яго самастойна, а не ўзяць працу іншых людзей. Вось, таму што самастойна некаторыя рэчы вельмі складана зразумець. Ну, там лепей прасцей перакладаць гульні, у якіх... Скажем так, ідэальны варыянт гэта падтрымка ад распрацоўшчыкаў. Некаторыя распрацоўшчыкі даюць рэсурсы і спосабы, як дадаць сваю мову ў гульню. Звычайна гэта інді-распрацоўшчыкі, але ёсць такія крупныя, як CD Projekt Red. Дзякуем вялікі за Redkit. Дзякуючы гэтаму зараз у нас, ну, не ў нас, а ўвогуле ідзе праца над трэцім ведьмаром, таму што без яго, я думаю, так шмат людзей падключыць не атрымалася б, і нават з гэтым ўсё роўно патрэбная там тэхнічная дапамога ад яшчэ дадатковага чалавека, вось, які займаўся перакладам, дарэчы, Baldur's Gate 3. Ён трошкі дапамагае з тэхнічнай часткай, каб спрасціць людзям працу канкрэтна над тэкстам, каб яны маглі засяродзіцца. Вось. Без неабходнасці рабіць глыбокія даследаванні ў самой гульне і разумець, як яно працуе. Таму што, напрыклад, вось гэтая разумнасць у Disco Elysium, каб я не ведаю, што яны там зрабілі. Ось, навошта, і гэта літаральна, гэта памылка, якая проста не бачна, яны схавалі памылку. Ось, а мне выпраўляе зараз. Ось, таму прыйдзецца разбірацца, чаму канкрэтна гэты радок і што з ім не так, адкуль ён, які шрыфт ён бярэ і адкуль увогуле. Магчыма, дзесьці ў гульне можна будзе знайсці дадатковы шрыфт, які запакаваны 3 разы можа быць. Ось, пачвара такая. І канкрэтна ў гэтым радку выкарыстоўваецца шрыфт, які не выкарыстоўваецца больш нідзе. Ось. Вітаю, Эль Паўлік. Ось. Мармолі, калі што, пішы, пасяджу, пагляджу, таму што як бы іншыя людзі і у сэнсе падпіска, пачакай, на кофе, альбо падпіска на твічы у гэтым пытанні. Таму што на кофе я магу нешта змяняць, на твічы я нічога не магу зрабіць з гэтым. Ось, бо я жадаю, ну, зноў жа, тут такая справа, што я ж не там нейкі... О, блин, 5 секунд засталося. Ну ладно. Я як бы праверыў настолькі, наколькі гэта было магчыма ў мяне тэхнічна, і як бы калі праблема ёсць, то я... Самае жудаснае для мяне гэта чалавек жадаў падпісацца, і ён нават не напісаў, проста сышоў такі, халера з ім, у мяне нешта не працуе, я не буду глядзець гэта. І так большасць людзей зробіць. Вось, я бы хацеў... я хацеў бы, каб яно працавала. Пры гэтым самае непрыемнае, калі праблема ёсць, а ты пра яе нават не ведаеш. Чамусьці ўсё ў бурліках. Гэта на кофе? Просто кофе нават ніяк і блізка не звязаны з Беларусю увогуле. Там нават і не набліжаецца. І Twitch тым больш. У Твічы, ну, на жаль, з Твічом я мінімальна магу там нічога не змяніць. Твіч, як ён пабудаваны, так пабудаваны. Гэта па-за межамі маіх здольнасцяў. Так, давайте некае паляпшэнне возьмем. Што у нас? 87 пунктаў. Мы да халеры можам зрабіць. Давайте няхай будзе больш паліва, а то паліва нешта... Усё бегаю, я набываю гэтае паліва. Няхай больш трымаецца. Яшчэ 56 пунктаў засталося. Максімальная хуткасць. Тармаза. Давайте тармазіць хутчэй. Мне падабаецца хутка тармазіць. Памятаю, што Арыгана скардзілася на тое, што у нас Twitch лічыцца за казіно і забаронена грошы кідаць, нешта такое. У яе была ў пэўны момант такая праблема, але, як яна сказала, яна альбо знайшла нейкі шлях, альбо вырашыла праблему. Ну, яны часова неяк забанілі Twitch.
Нешта такое. Але зноў жа, наколькі мне вядома, мармоль у Польшчы, так што тут такой праблемы не павінна быць. Дарэчы, я так раблю выгляд. Карацей, мармоль займаецца перакладам анімэ і агучкай. Ну, на беларускую. І я удзельнічаю ў праекце мармоля, дапамагаю, агучваю ролю ў серыяле. Серыял называецца «Самурай Чамплу». Я думаю, ўжо пакрыху будзе хутка усе серыі выклад... Ну, так, набліжаецца момант рэліза, скажам так. Таму, я думаю, ўжо можна казаць. Таму так, я ведаю дакладна, што мармоль у Польшчы і карацей, калі будзе штосьці вам паказаць нейкія сэмплы, можа штосьці яшчэ дадам. Вось, цудоўны серыял. Мне ачмурэцік падабаецца, мармолю таксама, і карацей, сядзім, кайфуем. Не толькі ўдваіх, насамрэч, у агучцы ўдзельнічае шмат людзей, дзесьці там 20 чалавек, можа больш нават. Таму вельмі такая, ну, вялікая каманда сабралася, шматгалосая, гук высокай якасці, мне вельмі падабаецца. Вось, вельмі палепшана, ну, скажем так, вельмі вылучаецца па якасці. Ось, вельмі файна атрымліваецца. Працэс ідзе даволі доўга ўжо. Ну, рэальна, гэта агучка. Агучку можна зрабіць было бы і хутчэй, але усе робяць яе, ну, як хобі, а па-другое, яшчэ вялікая каманда. Таму пакрыху робіцца, і вось ужо мы блізка да канца, насамрэч. Дзесьці засталося, ну, мармоль можа патлумачыць за канкрэтную колькасць эпізодаў, колькі засталося. Я ведаю, што мне засталося агучыць толькі некалькі апошніх эпізодаў. Проста доўга. Так што, так, хутка будзе, як, ну, хутка, гэта не гаворка пра тыдзень-два, таму што, я так разумею, некаторыя галасы дадатковыя яшчэ, ну, некаторыя серыі даволі далёка. Вось, там іх пазакрываць таксама патрэбна. Ось. Блін, так, давайте мы, можа, падлогу распілім. Трынжу, тут, а падлога не піліцца ў гэты момант. Давай-ка ты ў працэсар. Статус па запісу 80%. Цудоўна. Ну, гэта агульны, так, адсотак. У серыяле ён не такі доўгі, у ім дзесьці колькі 25 эпізодаў зараз, каб я не памыліўся, 26. Вось, так што і гэта не вельмі доўгі серыял для тых, хто не знаёмы з Самураем Чамплу. Магчыма, ну, для аматараў анімэ, калі вы чулі пра гэтага самага Каўбоя Бібопа, гэта ў чымсьці вельмі падобны серыял. Вось. Наколькі я веду таго ж стваральніка, так, мармолю, выправ мяне, калі я не памыляюся. Вось, літаральна той же самы аўтар. Так. Ага. Вітаю у суполцы. М. Сінкер. Добры табе дзень. Вось. І ў выніку гэта ўсё пакрыху як бы закрываецца, яно хутка будзе. Як зробім, дык зробім. Так. Што мы будзем рабіць? Я сказаў падлогу рэзаць, так? Раз сказаў, значыць рэжам. Рэжам падлогу. Я так разумею, можна выразаць одно месца ў падлозе. Вось гэта, напрыклад. Давайте возьмем вось гэты сектор. Бачце, тут есть спалучальная такая частка. Дарэчы, мы можам, можа быць... Яна каштуе 3000. Давайте гэтую спалучальную частку ўсё. Нахрен. Выпілем. Замест таго, каб увесь гэты блок рэзаць і сапсаваць яго. Я пазбаўлюся, вось гэта, 6000. Херня. Зараз гэтыя блокі просто павыразаем. Ага. Ёсць. Я так разумею, эту частку мне ўсё роўна прыйдзецца рэзаць. Так. Можа, знізу неяк? Я ўсё яшчэ спрабую захаваць, не разразая на кавалачкі. Вось тут. Яны каштуюць просто херню гэтыя блокі. Вось так. Бачце? У нас атрымліваецца цэлы блок, які мы панелю гэтую дастанем. Калі мы яе дастанем, то ў прынцыпе мы можам ўсё, што ўнутры праз яе, праз пол гэтую падлогу гэтую дастаць. Вельмі велічэзны кавалак. Ну ўсё, пайшлі разам абмеркаванне кітовых струкоў у чаце. Прыехалі. Так, гэта ў плавільню.
Дарэчы, нагадваю, што гэта поўная змена раскладу стрымоў. Яны зараз заўсёды будуць па раніцы. Пакуль я не знайду, можа, нейкіх, я жадаў бы, можа, тады, калі, ну, карацей, не ад мяне залежыць шмат чаго ў гэтым выпадку. Я пагляджу, што я змагу зрабіць. Хутчэй, пакуль што, ўсё будзе па раніцы. І будзем глядзець, як з гэтым будзе атрымлівацца. Я спадзяюся, стрымы застануцца і існаваць, нічога не зменіцца. Вось, будзем кожны дзень у гэты ж час з 10 до 12 па Польшчы, з 12 до 14 па Мінску. Ну, пакуль на летні час не перайдзем. Там паглядзім, як гэта ўсё ўвогуле перасунецца. Вось. І будзем працягваць у тым жа тэмпе. Зараз стрымы трошкі будуць карацей. Увечары я мог сабе дазволіць іх расцягваць, і пакуль, калі мне цікава і добра сядзіцца, чаму бы і не пасядзець яшчэ. Але зараз, калі яны з раніцы, я абмежаваны тым, што мне патрэбна ісці на працу. І пакуль я буду рабіць стрымы абмежаванымі ў 2 гадзіны строга, таму што я яшчэ сам прызвычаюся. Мне незвычайна для майго горла нават з раніцы так шмат размаўляць. Вось, гэта таксама звычка, гэта трэба, ну, трошкі адаптавацца. Вось, таму гэты момант таксама ёсць, існуе. Таму мы будзем вось роўна абмежавана 2 гадзіны і паглядзім. Пятнічныя стрымы паспрабую 3 гадзіны, але не абяцаю. Гэтую пятніцу паглядзім, як яна пойдзе. Вось. Пятнічныя стрымы у нас звычайна 3 гадзіны, а тут атрымліваецца, што як бы я тады проста пазней магу на працы пасядзець, але зноў жа я не ўпэўнены, як маё горла будзе сябе адчуваць. Выбар гульні на пятніцу калі? Ён будзе, тады атрымліваецца па новаму раскладу. Галасаванне будзе скончвацца ў чацвер у 12:00 па Польшчы, у 14:00 па Беларусі. Гэта зараз бягучы будзе час. Гэта момант, калі мы будзем вызначаць, які ў нас пераможца на пятніцу. Ужо голас не сонны, дарэчы. Ну, распрацаваўся трошкі. Але ж адчуванне не змянілася. Ну, я скажу, паднапружылася горла. Незвычна. Я баяўся, што могуць выпаўсці нейкія нюансы з таго, што я перанёс расклад, і вось он, як мінімум, горла гэта было нечакана. Я не думаў, што гэта будзе такая праблема. Дарэчы, так, у нас там... я яшчэ нідзе, выбачаюся, нідзе не змяніў інфармацыю аб тым, што, ну, на самім твічы інфармацыю, калі ў мяне новы расклад. Гэтым трэба заняцца. Вось, напрыклад, яшчэ паведамленне ў боце зараз падказвае, што ў нас канец галасавання ў 21:00. Гэтая хлусня, не верце боту. Бот хлусіць. Ён спрабуе нас захапіць. Не, праблему я пра горла. Ну, тое, што адаптуюся з горлам. Так, пакрыху дастаем усё на баржу ідзе. Дарэчы, да халеры даволі тэхнікі. Неблага зарабляем канкрэтна на аб'ектах, які там вось сядушкі нейкія. Не тое, каб напружваючыся. Можна было б увогуле ўсю падлогу разабраць і велізарнымі кавалкамі. Вось рэйды няма каму кідаць, гэта шчыра адна з самых вялікіх, ну, ладно, не самая вялікая, але я трошкі драматызую. Вось. Але вельмі шкада. Ну, рэальна, у гэты час вельмі абмежаваная колькасць стрымераў. Вось. І я не ведаю, мне вельмі падабаецца кідаць рэйды. Я ўвогуле пачаў, ну, я пачаў кідаць рэйды нават калі, ну, самага пачатку свайго стрымінга, так? І літаральна заўсёды кідаў. Я нават абіраў час, калі я магу стрыміць, у той час, калі за мною ідзе хтосьці. Ну, то бок, можна камусьці перадаць, хто толькі пачаў, альбо... Тады было стрымера 3 ў гэты час. Ну, увогуле, то бок, на вечар было 2 стрымера, 3, я быў трэцім, літаральна. І ў выніку атрымліваецца, як бы... Зараз я пагляджу яшчэ, можа у нас нехта ёсць, я ўсіх сабе дадаю, зараз, можа быць, буду закідваць да кагосьці, хто стрыміць у дзень, і вы, можа быць, нават гэтых стрымераў не бачылі. Я іх сабе дадаю ўсіх, ось, можа, з кімсьці пазнаёміцеся. Рудзі бывае у дзень стрыміць. Так, бывае. Але ў Рудзі яго ж расклада няма, ён як трапіць. Ось, яно вельмі выпадкова. Дарэчы, скончваць хутка будзем, зноў жа я кажу, мы будзем вельмі абмежавана і вельмі канкрэтна па часе будзем, літаральна па гадзінніку.
Ось, бо пакуль я адаптуюся да новага часу, я не ведаю, як на працы змены, можа мне ўжо там і па працы напісалі чаго, таму што не ўсе на працы працуюць у гэты час. Ну, не ўся кампанія, скажем так, працуе ў гэты час. Таму некаторыя людзі могуць лічыць, што я зараз на працы, яны таксама не адаптаваліся да майго раскладу. Будзем глядзець. Так. Дарэчы? А лайвстрымы камусьці цікавыя зараз? У сэнсе? Лайвстрымы агульна, мне падаецца, гэта вельмі вялікая катэгорыя, якая павінна быць цікава. Ну, я упэўнены, ёсць да халеры аматараў, якія жадаюць бачыць лайвстрымы, як людзі ходзяць проста па горадзе. Ось, і размаўляюць з гэтым самым, з гледачамі. Я думаю, гэта, ну, проста аўдыторыя, можа, не зусім, ну, не мая аўдыторыя, проста, можа, не мой стыль вядзення стрыма. Вось, я такое не спрабаваў ніколі. Зноў жа, я вось катлеткі стрымну спрабую зладзіць кукін стрым, а для мяне гэта цэлая падрыхтоўка зараз. Стрымераў уже не так і мала, насамрэч, толькі Аргану цяпер усіх ведае. Ну, стрымераў клёва, цудоўна. Я лічу, што гэта добра. Стрымераў мала не бывае. Нават калі людзі скардзяцца пра тое, што аўдыторыі не хапае, але маё меркаванне такое, што гэта працэс, у якім кагосьці будзе не хапаць заўсёды. Альбо калі з'яўляецца шмат стрымераў, гэта прываблівае, гэта больш руху, гэта больш нюансаў і прасцей знайсці стрымера сабе пад густ. Такім чынам можна зачапіць аўдыторыю, якая б дагэтуль была бы не зацікаўлена ў астатніх стрымерах, так? Вось, можна зачапіць людзей такім чынам. Таму я лічу, што стрымераў павінна быць розных тыпаў, нават аднолькавых і падобных адзін на аднаго. Гэта патрэбны працэс. І таксама і гледачы такім чынам таксама будуць дадавацца. А гледачы таксама, калі гледачам не хапае свайго нейкага стылю, нейкага стрымера, якога яны жадалі бы глядзець, яны пачынаюць становіцца стрымерамі. Вось і ўсё. Мо хутка з басейну нехта зробіць Тодзі у касцюме пакаёўкі. Добра. Таварыш маё Рэгана. Не, доту ніхто не стрыміць. У сэнсе, гэта самае, доту часа ёсць стрымер адзін, які ўвогуле толькі доту, па-моему, стрыміць. Ёсць, ну, на жаль, гэта самае. Апошнім часам не стрыміць, з галавы вылетела... Малаток, вось, мне з галавы вылетела. The Lady Skek стрыміць Лігу Легенд. Малаток стрыміў доту, на жаль, зараз адпачывае, хутчэй за ўсё, і не стрыміць нічога. Вось. І хтосьці быў увогуле, хто толькі доту, па-моему, стрыміў. Вось. Ну, акрамя малатка. Мне падавалася, хтосьці яшчэ ёсць. Вось. Малаток жа не толькі доту стрыміць. Ось. Ладненько. У нас ўжо як бы час. Пінгвін так, але ён на расійскай стрыміць. Ось. Ну, яго таксама можна паглядзець, як бы не праблема. Вось. Гэта самае. Але мне падавалася, хтосьці быў на беларускай, яшчэ даволі актыўна стрыміў. Вось. Добранька. Я зараз буду скончваць, таму што час, я кажу, мы будзем літаральна па раскладзе скончваць зараз. Я не магу, пакуль не магу дазволіць сабе стрымлівацца, ну, як гэта стрымлівацца, затрымлівацца, наадварот. Вось, дайце-ка пагляджу. У нас зараз Лілзорка стрыміць Genshin Impact, а The Lady Skek у нас... Што ён робіць зараз? У Slay the Spire. Давайте я сёння да The Lady Skek кіну вас. Не, пачакайце-ка, да Лілзоркі ж я ніколі не меў магчымасці так-то і кінуць стрыма. У мяне адчынілася суперздольнасць новая. Давайте я вас сёння да Лілзоркі кіну. Калі цікава, ідзіце да The Lady Skek. Давайте-ка я кіну іх дваіх адразу. The Lady Skek я... Да яго я проста шатаут кіну, для тых, хто не знаём. Таму што нікнейм такія. Я не ўпэўнены, што я яго правільна вымаўляю. The Lady Skek. Каму цікава Slay the Spire. Я спадзяюся, не памыліўся і каму-небудзь іншаму шатаут не закінуў.
Вось. Каму цікава залыдзіскі, як да яго можаце завітаць, а я вас перадам далей да Лілзоркі. Паглядзіце з ёй Genshin Impact. Вось. Я рэдка да адуцераў рэйджу, таму што звычайна Дота і Ліга Легенд гэта такія гульні, якія вельмі трошкі спецыфічныя. Ну, то бок, не ўсім, калі вы ведаеце гульню, то вам цікава, а калі вы не ведаеце, вам не цікава. Вось. О, блін, у Лілзоркі літаральна зараз стрым адваліўся. Блін. Пачакаем, мне часу так-то няма чакаць. О, уключылася назад. Усё, перадаю вас да Лілзоркі. Пабачымся з вамі заўтра у той жа самы час, у 10 па Польшы, у 12 па Беларусі. І будзем працягваць у такім тэмпе. Да пабачэння.